Мы на Ютубе, і наколькі я магу сказаць, мы ўжо Ну да, ў вось. прамой трансляцыі. Так, зараз толькі трэба будзе параскідваць спасылкі, таму як бы можна папердзець яшчэ трошкі. Адразу прывітанне гледачам, слухачам, тым, хто слухае, глядзіць у запісу. Вітушки, пісюшки. Так, напішыце там заадно, наколькі добры чуваць, калі вы ўжо далучыліся. Пішыце з донатам, хуткае радство, святы, трэба падарункі. Так. Самім сабе у тым ліку. Донатам, Так, здаецца, стрым ідзе. Так, зараз я яшчэ закіну спасылку. пакуль гэта, ты там раскідваешся, Ярык, якую рэакцыю атрымаў з нашай сумескі? Ну, самае смешнае, штосьці было, самае крынжовае. Що за сумеска? Бля. Пагляд, інтэрв'ю Бабарыка. Нормально. Не, ну в сенсе мне розныя писали. Некоторые писали, что дарма вы там, ёпта, так по их жестко по их прошлись, по политвязне. Кто-то сказал, что правильно. Так, этих... Так, Знаешь, политвязні не толькі так і трэба. Во. Ну, я широ вам признаюся, я чакаў, что там будзе разъёб, что там ён будзе такую прорасійскую уже лухту версию, а ён просто не мог выдавить там два слова себе, пэкал, мэкал, нешта, ну, то бок, короче, такого уже шоу великого не атрымалось. Ну, то бок, вось реально, что мы такого доведались, а что мы не ведали. Как бы все было то же самое, и про индейцев гэтых, ёпта, и про, что там еще было? И про Быкова один, что новый тейк там был, конечно, охуительный, а так-то, ну, Бабарыка, як Бабарыка, як бы. Не. Так, як і раней, ну, ведаеце, як бы, это, я разумею, что это фишка политиков не отказывать на пытанні конкретные, якія тебе ставить, а пачинаць ваду лить. Але, ну, это таксама трэба хоть трошки уметь. Хоть трошки. Ну, я не ведаю, все, хто вучыліся ў універы, яны ведаюць, як калі ты на іспыт прыйшоў і ось, ну, білет не той выцягнуў, і, блядь, трэба нешта казаць. Ты лічыш, Бабарыка ва універсітэце не вучыўся? Ну, відаць, так сабе вучыўся, но просто ён это супер не умела робіць. Просто ён нібыта так, ну, спрабуе вады налить. Это не только, я разумею, что будут его оправдывать, что он там отсидел, тыры-пыры. Блядь, да вы выключите любое его интервью 2020 года вот с этими пытаниями про погоню, там, про Калиновского, про мову, про Крым, там та же самая херня. Ну, а як бы, коли так уже поглядеть, ну, то это не так, як бы, видово. Ну, вы это, разумеете, перейдешь этой. Ну, там до мяне таксама прыйшлі ў чат распавядаць пра белае паліто, што мы вось накінуліся. Трэба было паняць і прасціць. Не, ну. І ўвогуле, это не наша вайна. Нехай займаецца. То я... Так, што ж, здаецца, я параскідваў. На ўсялякі выпадак вітаю тых, хто далучыўся ўжо, калі вас зрабілася больш. Вось, вітаю мазгавы суп у чаце, подписывайтеся ўсе на мазгавы суп, неафіцыйныя хайлайты. Я не ведаю, што гэта за чалавек, шчыра кажучы, і навошта яму гэта. Ён піліць проста выразкі з маіх відэа, з маіх стрымоў на 10 праглядаў, але ён з гэтага атрымлівае нейкае вычварэнскае задавальненне. Таму я лічу, варта чалавека падтрымаць хаця б падпіскай. Так, што тут яшчэ пішуць у чаце USLS? Вітаю, праебаў некалькі стрымоў
Ці апавядаў Яраслаў пра з'езд руху, які нядаўна адбыўся. Что там ближе уже за агент КГБ? А чому тебе цікаво так про з'їзд руху? Все пройшло видатно, скоро будуть новини публічні. Ну, супер пройшло, я навіть сам не чекав. Прийшло шмат людей, приїхало з різних кутків світу, і ще більше долучилося онлайн. Я ось широ аж у себе повірив після цього. Ось, така коротенька така, скажем, характеристика. Ясненько. Ну, я так разумею, гэта чалавек нейкі ведаючы справу пытае, таму што я не ў курсе пра ніякія з'езды і кангрэсы. Інтэрнацыянал руху беларускіх нацыяналістаў, гэта мне вось невядома. Да. Здаецца, я ведаю, хто з тваіх сваякоў у курсе пра падзеі руху. З маіх сваякоў? Маргінез. Да. У сэнсе, твоя мама, то бок нашая мама, ці пра што ты? У мяне не тое, каб шмат сваякоў, але... Ладно, тут вось пытаюць у чаце, я, дарэчы, вывеў вебку, не ведаю, ці ёсць сэнс выводзіць Discord, мабыць, просто... Хаця, не, я думаю, варта. Прынамсі, вось аватарку правага кута я выведу зараз. Угу. Так. Во. Пішыце пакуль у чат, асабліва калі вы глядзелі фільмы, якія мы сёння абмяркоўваем. Вось. Пакуль мы яшчэ не пачыналі, можаце автоп пазадаваць якія-небудзь пытанні. Так вось, пыталі, на чым увогуле палягае фармат сіне-маргінезу. Абмяркоўваюцца фільмы. Ну, па-мойму, гэта досыць відавочна. Улічваючы і назву фармату, і назву стрыму, ось тыя фільмы, якія былі выпісаны, мы іх менавіта што абмяркоўваем. Падбор фільмаў выглядае так, я прыдумаў гэта прынамсі так, буду пакуль трымацца з гэтай схемы, што мы выбіраем адзін фільм з 20-го стагоддзя, такую клясыку, скажем, неўміручую, а адзін фільм абіраем з 21-го стагоддзя, нешта бліжэй да нашых часоў, і адзін фільм менавіта што навінку за апошні год, каб адсачыць у тым ліку сучасныя усялякія кінематаграфічныя тэндэнцыі, цікавыя навінкі. Фармат не грэбуе серыяламі па сутнасці, але да серыялаў мы калі-небудзь пазней дойдзем, таму што проста, мне здаецца, ёсць вельмі шмат фільмаў, якія можна абмеркаваць, і на іх прагляд менш часу змарнаваць, чым на серыялы усялякія. Хаця, калі кагосьці цікавіць наш разбор якіх-небудзь шоу, менавіта такіх шматсерыйных, можаце заданаціць якую-небудзь суму, і мы разглядзім вашу прапанову. Анімэ, напрыклад. Анімэ, гэта будзе, ведаеце, сінема-зіяна, правакуцияна, карацей, это ўжо асобнае шоу, так бы мовіць. Підар FM, это можете абмеркаваць разам вось з правым кутом і беларусіянай. Беларусіяна не глядзіць анімэ. Я б на твоё месца не быў так упэўнены. Так мы абмяркоўвалі з ім ужо. Што ён анімэшнік? Да. Ну вось. Не, адзін анімэ, некалькі тайтлаў і ўсё. Ну, то бок анімэшнік. Ужо гэтая зараза пранікла ў арганізм, пачала раз'ёбваць. Не, конечно, параўнанне з правым кутом, які кожны дзень там, божа, кідае нейкі новыя тайтлы у свой чат. Да, я, конечно, не такі анімэшнік. Я ў такім сэнсе я ўжо больш геймер. Але ўсё адно я гэтую частку мастацтва чалавечага я паважаю. Так, правы кут у нас геі, але без меры, так бы мовіць.
Это мы поважаем. Это по праву. Да, охуенно. Адзінае аніме, якое магу параіць шаноўным гледачам, гэта школа турма. Не перастану гэта паўтараць. Гениальная картина. Чакай, это тое, што вось у России недавно адбылося? Где этот? Маніфест твой апублікаваў? Давай пачинай. Не, секунду, а што ў Расіі адбылося? Я просто не ў курсе. Ну там тип решил, что ён новый этот Брандон Таррет, ці як его там, напрануў себе каску з калавратам і пайшоў як бы за белую расу змагацца. Цікава. Ох уж гэтая японская культура з 20-го стагоддзя не адпускае. Ось. Ну, асабіста я Харука Сузуми, таму як бы мне похуй. Так, чого не Twitch? Ну, таму што YouTube. Так, усім прывітанне. Знову малака не будзе. Не, малака не будзе, сёння будзе трошкі не да гэтага. Жоўты куток будзе, жоўты куток ужо ёсць. У мяне ў дзяцінстве была мара стварыць сваю экстрэмісцкую арганізацыю, а рабіць хайлайты маянеза — гэта добрая магчымасць для гэтага. Окей. Ты будзеш маім апосталам. Так, чую на месцы, чарговы зарад марксізму-ленінізму будзе, дзякуй. Так, няма што напісаць, Антон Чыгур нікога не вбывав, Дорошенко тут на місце. А не хочаце пра гульні такое ж зрабіць раз на нейкі час? Я не гуляю так часта ў гульні, я калі ў нешта збіраюся граць, то гэта звычайна старыя вельмі рэчы, якія мне падабаюцца толькі таму, што я ў дзяцінстве гуляў у іх, а новыя гульні мяне асабліва не прывабліваюць. Я магу пагуляць у нешта вось разам у канфетам, вось як пагулялі ў Майнкрафт. Але вось сядзець і піздзець прама пра гульні, я не думаю, што гэта ў прынцыпе мае сэнс. Калі ты не Рудзік, а не. Як мае суразмоўцы лічаць? Не, ну так, гэта трэба трохі дупля адстрэльваць, это трэба паглыбляцца пажадана. І вельмі шмат часу займае, вось менавіта што. Фільм ты паглядзеў, там 2 гадзіны ці максімум, вось самы даўгі фільм, які я ведаю, гэта Watchmen, які ідзе ў рэжысэрскай версіі 3,5 гадзіны, блядь. Ну окей, ну вось ты змарнуеш... А Ладар Персцёнак, ён больше за 4. Ну ён у 3 частак. Ён у 3 частках, гэта фактычна такі шматсерыйны фільм. А Watchmen гэта менавіта што адзін кавалак, адна стужка 3,5 гадзіны. Вось. Ну ты паглядзіш як бы 3,5 гадзіны і ўсё, ты ўжо ў курсе справаў па сутнасці. А ў гульню ты звычайна не пройдзеш за 3,5 гадзіны. Так, адзінае, што вось мне зараз прыйшоў ў галаву, што мы маглі насамрэч сумясціць вось так все гэта несумяшальнае, нібыта нейкі залецець інтэрактыўны кінчык, вось тым ліку кааператыўны, вось як Quarry ці Dark Pictures, дзе можна разам як бы ці асобных персанажаў сабе ўзяць і разам рашэнні прымаць, і за аўдыторыяй таксама можна раіцца. Ну такі фармат, як падумаць, можна было. Ну так, але гэта як проста як нашыя гульнявыя стрымы. Ага. Ну вось, ну то бок так, гэта пасуе пад фармат гульнявых стрымоў, але вось сядзець і піздзець пра гульні, ну гэта не мой фармат, я б не змог. Просто я, па-першае, не так добра знаёмы з гульнямі, каб іх абмяркоўваць, вось параўноўваючы пастаянна там нешта з чымсьці у кантэкст паглыбляцца. Гэта вельмі шмат часу у мяне б займала, і яно мне не вельмі цікава насамрэч. Я сказаў, што паўтаруся, калі я ў нешта гуляю, гэта проста ў рамках такой настальгіі хутчэй, чым рэальная нейкая метода на забіванне часу. Мне лепей фільмец там паглядзець і падкасты якія паслухаць. Ну а што вы хочаце паслухаць пра гульні? Тое, што Expedition 33 гэта ёбаный кал, і ён просто за павестку забраў першае месца на Game Awards, што Kingdom Come Deliverance 10 000 разоў лепей. Ну так я думаю, это всім і так відавочна лішні раз это таўчы ў ступе, я думаю, не варта. Не, ну я нават пра гэтую хуйню я не ведаю, я не сачу.
Пытаюсь, калі наступны гульнявы стрым, гэта залежыць. Там Рашкоў сказаў, што ў яго атрымліваецца пасля 20-го. Ну, вось сёння акурат 20-е. Не ведаю, як мае суразмоўцы. Я, ў прынцыпе, заўсёды магу. Але ці будзе у вас час, я не ведаю. Ну, у меня зараз полепей ситуация, так я, в принципе, могу домовиться на выхід, там, ближэй да выхал. Наступны, як варыянт. Ну правы кут, У ён вас же, час. ён можа гуляць толькі языком, як бы, на залупе, без кампутера, Конечно. так, таму ён не зможа далучыцца. Але Так і праз мабілку можа. наш хлопчык. Што ты Калі кажаш? в Майнкрафте есть же адмысловы ты ламачка. Там типа компьютерную версию можно с телефона подучиться. Ну, Маргинес веда, я займался этой хуйней, тому я прыйшлося разобраться. Ну Могу вось, расказаць. можаш пракансультавацца ў беларусіяны, як гэта ўсё працуе. Так, реально с телефона можно с компами гулять, ну, як бы, без проблем. Я просто думаў гульнявы зрабіць не па майну наступны, таму што трэба нейкай разнастайнасці трошкі. Тады праблема, конечно, да. Я вось пакуль рыхтаваўся да сённяшняга сінемаргінезу, падумаў, што круто было б пагуляць у імпостера якога-небудзь. Ну так, прикольно, лічы мафія, тое ж самае. Ну тыпу таго, толькі для гэтага трэба больш людзей сабраць. Ты маеш Я на правда- увазе Among Us? Ну так, тыпу таго. Або Among я Us ніколі не можна гуляў. гэта- Ну там, ну ты ж за мемы шарыш, за саму гульню, за прынцып гульніш. Можаш сабе ўявіць? Ну, як мафія. Не? Ну, па Разбярэшся, сутнасці так, не- па сутнасці так, то бок сутнасць яна застаецца тая ж самая. Ёсць нейкі імпостер альбо некалькі імпостараў і задачай каманды, так бы мовіць, мірных задачай ёсць выявіць, хто з'яўляецца імпостарам. Ага. Ну Так, як я і ў з мафіі, у палякамі мафіі гуляў. табе трэба выявіць, хто з'яўляецца мафіяй. З палякамі гуляў польскую версію мафіі, типа там называлася Вількалак, неяк, так? Угу. И там, в принципе, все то же самое, просто, блядь, яны обозвали это все польскими словами. Может, кто-то шарить. Ну, мы маглі б таксама гэта абазваць нашым польскім словам ваўкалак. Так. Волколак, Ну, гэта так. ж ёсць у Тэлеграме бот. Аналог мафіі, толькі там сюжэт складаецца, што ёсць жыхары вёскі, і хтосьці з іх пераверці. І ён прыходзіць ношу забівае жыхароў. Так и было. Ну, Так, Ну, по-моему. так літувісы і стваралі вялікае княства літоўскае. Захаплялі гэтых беларусаў, круцілі іх начамі. І падпарадкоўвалі Мінусы. сабе. Так, ну ёсць тайтлы гульняў, пра якія можна папіздзець, з апошніх, якія прайшоў RDR 2, Stray, Кіберпанк. Ну так, але вось нават з таго, што ты пералічыў, я гуляў толькі ў RDR 2. Гэта складана просто, разумееш, гэта трэба гуляць, шмат часу праходзіць. Мы можам пра гэта просто на стрыме як-небудзь папіздзець, калі будзе час. Вось калі ў мяне відосаў не будзе замоўленых, я буду збіраць канфу, можете просто закінуць гэта як пытанне ў чат альбо з донатам. Так. Насамрэч добра было бы збіраць нейкая паці на тую ж мафію, я паўдзельнічаў гэтым ваўкалакам быў Усяслаў Чарадзей. Ну так. Так. Ну што ж, давайте тады будзем пачынаць сённяшнюю рубрику. Трошки прогрели нашу аудиторию, смазали маслицам, алейчиком ихние адтуліны усялякага кшталту і роду, каб наша аналітыка глыбока увайшла у сэрцы і ў прынцыпе у душы наших субскрыбентаў. У нас сёння, я нагадваю, сінемаргінез. Абмяркоўваем 3 фільмы. Першы гэта The Thing 1982 году, другі гэта No Country for Old Men 2007, здаецца, году,
і Sinners гэта фільм, які выйшаў, здаецца, вясной 25-го, то бок зусім нядаўна. Вось у такім парадку, думаю, мы гэта ўсё і абмяркуем. Калі у вас будуць пытанні зараз па тэме стрыму, па фільмах, альбо там нейкія проста вашыя меркаванні, пішыце іх з прыпіскай «Сабака Маргінез», каб я адразу зразумеў, што мне трэба на гэта увагу звярнуць. Пішыце іх у спортлото. Так, альбо з донатамі проста дасылайце, асабліва людзі, якія па некалькі стрымоў прапусцілі, не аплочваюць праезд, так бы мовіць. Я вам гэта вельмі полецам, раю вам гэтым займацца. Спаслышкі ўсе ў апісанні. Так заўсёды ўгарае з этого «Сабака Маргінез», это просто ахуіцельная тэма. Ну, можна казаць, ведаеш, можна казаць яшчэ малпа Маргінез. Таму што ў Польшчы, я не ведаю, як у іншых краінах, у Польшчы гэты значок, гэта літара А з хвосцікам, яна называецца малпа. Рыжа малпа. Ну так, тая самая. Гэта таму, што палякі трампісты, ведаеш. Я не ведаю, як у Літве называецца гэты значок, вось у Польшчы называецца малпа. Да нешта так само сабака там, блядь, было. Малпас, так. Вось. Значыць, пачынаем мы сённяшнюю размову з фільму «The Thing», якую пераклалі на расійскую мову калісьці як «Нечта», на беларускую, адпаведна, «Нешта». Там я глядзеў таксама пераклад на польскую мову, гэта «Цощ». Хаця, на мой погляд, у фільме яны называюць гэтую пачвару «The Thing» не таму, што гэта штосьці, нешта, а таму, што проста у ангельскай мове гэты артыкул «the» ён азначае канкрэтнае, як бы нейкае аднясенне да канкрэтнага нейкага аб'екту, а «thing» гэта проста нейкая штука. То бок, тыпу, пераклад дакладны павінен быў бы гучаць як нейкая штука, альбо вось тая штука, вось тая самая штука, невядомая, таму што галоўныя героі фільму яны не ведаюць, з чым маюць дачыненне. Вось. Фільм рэжысэра Карпентера 82-го году. Кароткі сюжэт заключаецца ў тым, што на такую нарвежскую навуковую станцыю прыбягае сабака, за якім леціць верталёт, які хоча забіць гэтага сабаку. Сабака Маргінез прыбягае. Сабака Маргінез прыбягае на нарвежскую чамусьці, не на польскую навуковую станцыю. Гэта ўсё ў такім антуражы. Дарэчы, вось пра антураж мы не паспелі падрыхтаваць менавіта што падборку святочных фільмаў, каб на раство паглядзець, каб быў снег, каб была такая святочная нейкая атмасфера, але «The Thing» ён пасуе фактычна там паўсюль снег. Людзям з поўначы, вось такіх паўночных краінаў, як Беларусь, якія яшчэ бачылі зіму ў сваім жыцці, будзе, я думаю, прыемна проста з пункту нават гледжання эстэтычнага паглядзець на гэтую карціну. Вось, карацей, прыбягае гэта сабака, за ім ляціць верталёт, па ходу дзеяння гэтых кіроўцаў верталёта забіваюць і гелікоптараўцаў. Так, а сабака апыняецца пачварай не тое, што замежнага нейкага знешнепланетнага касмічнага паходжання, якая валодае уласцівасцяю паглынаць жывыя аб'екты і прымаць іхнюю форму. Вось. У прынцыпе, як вам абодвум фільм-то спадабаўся? Я глядзеў абодва і самую класічную версію ремейк, і это ахуіцельны фільм. Это 10 з 10. Причым абодва. Я скажу, што другі, в прынцыпе, трымае марку, і я раю ўсім. І першы, другі. Ну, як бы, сутнасць тым, што это не просто як бы ремейк, як паўтарэнне, а это менавіта яны звязаны. По-моему, ремейк, ён як прыквел. Так. Так. І, в прынцыпе, ну, блях, это
адзін з узораў, як мне здаецца, вось фільмаў жахаў, яшчэ такіх натуралістычных, вось гэта, ведаеце, тое, што звязана з плоццю, вось гэта, з тым, як яно трансфармуецца, як яно змяняецца, меня заўсёды это ўражвае, это ахуенна. Ты, каму это асабліва падабаецца, я вось вельмі раю. Ну і нават тым, хто як бы далёка ад тэмы, супер. Ну, то бок, это ж таксама, в принципе, это Амогус. Вось гэты фільм, гэта інтэрпрэтацыя мафіі, Амогуса, вось этого всего. Бо реально люди в замкнутым такім памяшканні, без магчымасці вось нейкай дапамогі звонку, яны высвятляюць, хто з іх вось здраднік. І мало того, што мафія, перамагаючы, забівае свайго этого самого апанента, яна робіць яго мафіяй таксама, то бок тут яшчэ hard level, разумееце, гульні. Таму, ну, класная франшыза. Я б назваў па-беларускай, як я там сфармуляваў? Ебака-забівака, вось так. Мне здаецца, это на 100% перадае сэнс. Ну так, дарэчы, ебака лепей бы перадало сэнс таго, што адбываецца ў фільме, чым нешта. Тут я згодны. Правы кут? В сэнсе, блядь, трэба было глядзець яшчэ рэмейк. Не трэба было глядзець рэмейк, просто... Мы не абмяркоўваем сёння рэмейк, хаця пра рэмейк паразмаўляем пазней трошкі. Давайте пакуль што пра арыгінальны фільм. Я глядзеў, я не мог зразумець, што, сука, ў гэтым фільме не спадабалася падчас ягонага рэлізу, што оно вынішчыла кар'еру гэтага рэжысёра. Так, гэта, дарэчы, добра, што ты ўзгадаў, таму што фільм The Thing Карпентера фактычна ледзь не заруініла ягоную кінакар'еру. Заруініў? Ну, і ўсё ж такі там пазней выходзілі фільмы, ён жа працягнуў быць рэжысэрам, але гэты фільм ледзь не патапіў вось гэты карабель, у прынцыпе, Карпентера як кінадзела. Таму што калі выйшаў фільм, яго проста ўсе засралі, тады яшчэ проста папулярнымі былі крытыкі такой, так бы мовіць, старой школы, якім вельмі не падабалася крывяка і жорсткасць у кадры. А гэта менавіта тое, у чым Карпентер быў асам. Ну, фактычна, ну не тое, каб Карпентера, там я забыў, як звалі гэтага майстра па спецэфектах. Гэта, дарэчы, там гэты майстар па спецэфектах, ён цэлы год без перапынку працаваў над імі і нават у шпіталь патрапіў, наколькі я ведаю, праз праблемы са здароўем. Але крытыкі паглядзелі на гэта ўсё і сказалі: фу, блядь, якое мярзоцце, кроў, вантробы, людзей забіваюць. А як жа Ісус Христос? Ну што за хуйня, блядь? Вось, карацей, і праебаўся фільм. Хаця фактычна сёння ён набыў не тое, што культавы статус, а статус сусветнай клясыкі не толькі ў жанры хорар, але ў прынцыпе у кінематографе. Ведь нічого, што Ісус фактычна праз тое ж самае прайшоў. І ось ён таксама там крывя была. Бля. Так. Па крынжовасці я мяркую, што самае крынжовае гэта вось на пачатку фільма, дзе як знята сцэна пагоні за гэтым сабакам, і што гэты, па-першае, нарвежцы, блядь, не размаўляюць на ангельскай. Это першы момант. Другой момант, што ён не можа нармальна прыцэліцца праз такі час, а той дастае рэвальвер і адразу яго забівае. Глядзі, там жа сцэна, яна пачынаецца з таго, што нарвежац, ён акурат размаўляе па-нарвежску, таму яны яго не разумеюць. А ён там па-нарвежску крычыць аб тым, што гэта не сабака насамрэч. Не, я табе кажу да таго, што немагчыма сябе ўявіць, блядь, нарвежца, які не размаўляе па-ангельску, і асабліва, блядь, нарвежца, якога яны дашлюць на гэты... Господи, дзе яны здымалі? На Антарктыду. Там ён по-любому адукаваны настолькі, што можа размаўляць на ангельскай. І вось гэтага моманта, ну, я не ведаю, гэта вельмі, блядь, крынжово выглядала. Але не настолькі, каб забіць кар'еру. Але вся вось гэтая сцэна, як яна выглядае, я такой гляжу, ну, да.
Не веру. Там, па-мойму, гэты Ну, момант ну. ён тлумачыцца праз прыквел, таму што ў прыквеле былі людзі, якія не разумелі ангельскай мовы, то бок такія мясцовыя Так, навукоўцы. Там быў типа такі вузка накіраваны спецыяліст заведзены, які вось толькі па-нарвежску мог. Ну і в прынцыпе я згодны, што як бы з большасці то людзі яны хоць трохі могуць, там нават Фархад умее нарвежац па-ангельску трахана. Але нават ён на такой ламаны. Ну не, в прынцыпе это ну такое магчыма, што это все-таки нарвежская станцыя. Сабаку мутанта не схапілі вуснамі і пачалося. Так, ну наконт гэтага чаму заруініла, не заруініла, так, это тыя гады, вось вся гэта крывяшка, не крывяшка, это ж была супертрыгерная тэма для ўсіх крытыкаў, для ўсіх вось гэтых бацькоў, якія не адпускаюць сваіх дзяцей кінотэатр, бо там же кішкі, што там потым людзі адразу кінотэатры пачынаюць людзей забіваць, вось гэты все хуйныя гісторыі. Так што ахвотна веру. Кроў, Так. кішкі і голыя цыцкі. Ну. Але Мгм. толькі магу падтрымаць. Так. Хтосьці мусіў прабіваць гэту сцяну. Ось як цяпер як бы Светлана Баскова зялёным сонікам намагалася прабіць чарговую тэму ось бліжэй да нашага часу. Так яны, ну там правда была не зусім крывяшка, там была іншая субстанцыя. Ось, но я пакуль не зразумелі, але ў выніку таксама стала класіка нумеруча. Ось нейкім сэнсе это быў зялёны сонік того часу, можна так сказаць. Ну так, таксама ведаеш ізаляваная прастора, мужчынскі калектыў, усе паціхонечку вар'яцеюць. Падобныя матывы. Дарэчы, у якім перакладзе вы глядзелі фільм? Я глядзеў арыгінал. Ну, я арыгінал не пераглядаў, бо я, в прынцыпе, его памятаў нормально. Я его глядзеў, ну, па-расейску некалькі, там, можа, пераглядаў 5 год таму. А ремейк ужо там у арыгінале. Я на беларускай. Так, на беларускай можна таксама паглядзець. А я глядзеў 2 ці 3 разы ў арыгінале і нядаўна пераглядзеў яшчэ па-беларуску таксама. Ну, фільм просто мне падабаецца. Мне здаецца, ўжо ўсім зразумела, асабліва ўлічваючы, што я яго глядзеў столькі разоў. Хацеў просто абмеркаваць праблему беларускай агучкі, прычым гэта тычыцца ўсіх тых 3 фільмаў, якія мы сёння абмяркоўваем. Яны ўсе 3 ёсць на беларускай мове, і ўсе 3 выдаюць пердзёжны гук. Просто немагчыма гэта слухаць, блядь, таму што наратар, вось гэтыя людзі, якія агучваюць персанажаў, яны аруць табе ў вушы, просто нейкі бас-бус тут пачынаецца. А сам фільм ціхі, як голас Івана Дарашэнкі без апрацоўкі. То бок немагчыма нармальна насалоджвацца працай з гукам фільму, таму што накладзеная нейкая крынжовая дадатковая сцежка гукавая, якая ўсё псуе. І ў арыгінале саундтрэк фільму The Thing, ён геніяльны. І ён складае там ледзь не 50% поспеху таго, што адбываецца ў кадры. Ну, у прынцыпе, як у любым фільме, у якім добрае музыкальнае суправаджэнне. У агучках гэта ўсё ідзе па піздзе. Што ў гэтым фільме, што ў наступным, што ў 3-м фільме, які мы абмяркоўваем. То бок гэта хвароба, якая пераследуе беларускія агучкі пастаянна. Не ведаю, як справы абстаяць з іншымі агучкамі, там, скажем, з украінскімі ці якімі-небудзь грузінскімі, казахскімі. Хаця я нядаўна глядзеў піпца ва ўкраінскім дубляжы, і ўсё было ахуенна, ніякіх праблемаў, усё добра наладжана. Што дубляж? Ну, это реально паўсюль, не толькі фільмах, ось я Шрэка глядзеў па-беларуску, это просто пиздец, там перарывісты гук. Нібыта, я не ведаю нават як так зрабіць, ён якасны, просто там ось кожную секунду перерываецца на імгненне. Это дзіўна, ну типа як так зрабіць, нават захочаш, так не зробіш. Ну там справа ў тым, што калі гук занадта ціхі, ён перыядычна просто не перакрочвае той парог, каб у твае навушнікі патрапіць.
То бок там трэба выкручваць Няўдала. і псаваць свае вушы. Так, няўдала. Я наконт беларускай агучкі паглядзеў яно новы якой этот Сериал? да. І у нейкі момант там на 5-й серыі ты слухаеш і разумееш, што невыраўнены гук і оно так па вушах не 5-й раней першай палове серыяла там нейкай серыі пиздец быў гук невыраўнены і он так па вушах піздрачыць. Я такой типа за что ты пакуты. Так. Не. І сам пераклад не заўсёды найвышэйшай якасці. Насамрэч, я не памятаю канкрэтна, якія былі дакладна праблемы у The Thing. Я памятаю, што я ахуеў з таго, што ў пэўны момант у трэцім фільме, які мы сёння будзем абмяркоўваць, яны паклікалі на агучку картавага, чалавека, які агучвае персонажа. Просто пиздец. Я не ведаю, каму гэта ў галаву прыйшло. То бок можна было б знайсці любога рандомыча, які зрабіў бы лепей тую самую працу. Але Трэба вось адкрыць збор на байсол нам траім, каб мы вось агучылі нейкую з гэтых карцін. Так, хай вось нам напішуць перакладчыкі. Я разумею, што яны за бясплатных гэта ўсё робяць. Хай яны з намі скантактуюцца. Мы на стрымах будзем казаць данаце на агучку ад нас. Вось, то бок мы самі нічога перакладаць не будзем, мы толькі агучым. Вось на гэта заданаціць нашы гледачы, і мы там нейкі адсотак таксама аддамо перакладчыкам. Я лічу, што гэта добрая бізнес-стратэгія. Так. Таму што пра перакладчыкаў ніхто нахуй ніколі не чуў. Я нават калі глядзеў гэтыя агучкі, там у саміх агучках не было сказана, хто гэта агучыў. То бок яны не патрудзіліся нават над тым, каб у гэтую гукавую сцежку там у пачатак ці ў канец фільма напіхаць. Фільм быў перакладзены камандай такой-то, такой-то. І я, адпаведна, я ведаю толькі, што гэта беларускія агучкі, я хацеў неяк іх прапіярыць, але я не ведаю, што піярыць, так бы мовіць. Кавярня. А? Кавярня. Кавярня? Ты пра першую, так, агучку? По-моему, да. Ну просто яны ўсе ад кавярні, хіба не? А я не ебу. Вот ім-то і праблема. Я не шару, я не капаўся ў інтэрнэце, каб гэта знайсці. Я просто паглядзеў фільм у іхняй агучцы і не зразумеў, кім яна была зробленая, на жаль. Так, можа яны баяцца, што тыя, хто маюць правы на кінастужкі, іх знойдуць і пиздулей ім дадуць. Ну, украінцаў это як бы не спыняе. Ну, так, я не ведаю, я сумняюся, што іх будуць шукаць прама. Хаця, зноў ж такі, украінцы, яны жывуць ва ўкраіне, а беларусы, яны звычайна, калі яны перакладаюць фільмы, гэта хутчэй робіцца з-за мяжы ўжо. Таму, мабыць, і ў гэтым справа, хаця яны ж усё роўна нейкім чынам гэтыя фільмы-то распаўсюджваюць. Я сумняюся, што яны проста за ніхуя сядзяць і ананімна перакладаюць фільмы. Ну, карацей, дзіўная сітуацыя. Фільм нешта, нягледзячы на тое, што ён не спадабаўся такой кансерватыўнай частцы крытыкаў таго часу, фактычна выражае досыць кансерватыўныя страхі. Гэта хорар, і ён паказвае, ён раскрывае тыя ці іншыя страхі нашыя, як людзей. І фактычна фільм ён засяроджаны вакол параноі. Фільм выйшаў у 82-м годзе, гэта перыяд так званага чырвонага страху, Red Scare, то бок перыяд халоднай вайны і параноя, пошук камуністаў сярод уласных грамадзянаў для амерыканцаў, асабліва для амерыканцаў рэспубліканскага фармату, кансерватараў. Гэта была тэма акурат досыць цікавая. Ну, прынамсі, выражэнне яе у кінематографе. Я ўжо не кажу аб тым, што можна там пабачыць алюзію на тое, што нешта гэта насамрэч такая метафора ВІЧ, які пераносіцца паміж людзьмі праз такі досыць інтымны кантакт, непасрэдны фізычны.
прыводзячы да смерці ўсёй папуляцыі. Я пайшоў ўсё ж таки удакладніць, кавярня гэта ці не кавярня. На сайце на кавярні гэты фільм не значыцца за іхнім перакладам. Я пайшоў да нейрасеткі, мне нейрасетка піша, што беларускай агучкі гэтага фільма не існуе. Ну круто. Воу. То бок нават з дапамогай Deting GPT мы не змаглі знайсці інфу. Вось гэта, калі нас сённяшнія рэаліі пераносіць, то вось гэтае нешта, гэта агент КГБ сярод змагароў, які вось клініўся і свае гэтай шчупальцы распаўсюджвае на ўсю дэмакратычную супольнасць. Менавіта я хацеў акурат пра гэта сказаць. Прачытаў думкі твои. І яна ось... І все ведаюць, што яна дзесьці ёсць, і все баяцца. Але яна так небачна, як бы, са спіны наносіць удар, і вось рэальна вось гэта адчуванне. Мне здаецца, беларусам яно вельмі знаёмае, таму я як бы асабліва раю паглядзець. І вось ёсць той самы ось... Ну, по-моему, там не было насамрэч сярод іх Зенона, які казалось адразу, блядь, вось, это не нацыянальныя людзі, это маргінез. Я в выніку меў рацыю. Такого я вось не прыпомню. Але у нас ёсць, трэба цаніць. Вось што я хочу сказаць. Насамрэч там ролю пазняка выконвае галоўны герой Макрыды, які робіцца лідарам такім умоўным гэтай групы, нягледзячы на тое, што ён не з'яўляецца ніякім фармальным лідарам, ён не кіруе экспедыцыяй, і адзіная прычына, па якой ён зрабіўся лідарам, гэта не нейкія ягоныя асаблівыя персанальныя якасці, гэта проста ягоная параноя. То бок самы параноідальны чалавек ва ўсёй групе зрабіўся лідарам, зрабіўся чалавекам, якога ўсе слухаюць, і, па-мойму, акурат гэта і ёсць той самы Зянон Пазняк у гэтым фільме, прынамсі. Трымаецца опіум для народу. Ён прынес і запорціўся. Копіум. Опіум таксама, да. Тым ліку. Так. Там прычым абсалютна незразумела. Мы ведаем, што гэтае нешта з'яўляецца касмічнага паходжання, але пры гэтым натуральны выгляд нешта мы не ведаем. Зноў ж такі замежнае паходжанне, замежная агентура, вядома, з якой краіны яна можа з'явіцца, але тут у нас космас. Першыя такія з'явы яшчэ да таго, як нешта пачынае паглынаць сабакаў, людзей, яно выглядае як нейкае такое, як такі суставаногае, нейкі павук ці шасціножка, карацей, нешта такое, ведаеце, панцырнае, з хітынавым пакровам, хітынавым пакрыццём. Але фактычна там пазней ужо, я не памятаю, здаецца, гэта ў прыквеле было раскрыта, што гэта не выгляд самой істоты нешта, гэта выгляд тых іншапланецянаў, якія нешта паглынала яшчэ да таго, як прыляцела на зямлю. То бок гэта проста там пачынаецца фільм з таго, што падае вось гэтая лятаючая талерка на зямлю, і гэтай самай летаючай талеркай хутчэй за ўсё кіравалі нейкія касмічныя жукі, груба кажучы, якіх заразіла нешта. І таму яно так выглядала, і элементы гэтых клешняў, гэтых сустаўных такіх канцавінаў было бачна і пазней у ходзе трансфармацыі. Што, дарэчы, робіць гэты фільм і уяўленне нешта такім непрыемным, такім лаўкрафціянскім, таму што выкарыстоўваецца падабенства не да звычайных жывёлаў, а менавіта да беспазваночных. А гэта самыя страшныя, блядь, уроды на ўсёй зямлі. Усялякія жукі, асабліва падводныя, усялякія малюскі, гэтак далей. Тое, што сапраўды можа выклікаць нейкі глыбінны страх. Не кажучы ўжо там пра нейкіх павукоў, якіх баіцца абсалютная большасць людзей, якая, ў прынцыпе, баіцца жывёлаў. Я про озвучку. На кинотипа есть плеер, там 1400, у них на сайте написано, больше за 1400 всяких
гэтых мастацкіх вырабаў перакладзе на беларускую мову. Гэта нешта ёсць у іх на плееры агучка BX, агучка А, агучка Г, субтитры А. То бок 4 варыянты. Я не ведаю, што гэта вызначае. З самім, як гэта казаць, артыкуле пішацца пераклад, а не бел. Но самая штука, што мяне разбайсціла, гэта я чытаю, блядь, каментарый. Усё добра, але навошта з матамі перакладаць? Бля. Гэтыя маскалі, блядь, папрыносілі нам лаянкі, сукі, блядь, проклятыя. Нет, причина тут проблема не ў маскалях ці ў лаянкі, а в тым, што што за зварот, блядь, навошта перакладаць з матамі, калі, сука, ў арыгінальным вырабе ідуць маты, і калі цябе засмушчваюць маты, што, ну, я не ведаю, там, блядь, ты малады даволі, ты сам фільм, блядь, бачыў? Там нічога маладым для прагляду там маладым для прагляду няма чаго рабіць. Это як упорно просто написать коммент, навошта матюкаться. Дети ж глядят. Ну, слухай, Дети ж на экране, ёпта. Я падобную вар'яцтва бачыў калісьці. Хтосьці запытваў на Mail.ru пытанне, якая агучка лепей для гульні престолаў. І там адзін з адказаў быў, што мы выбіраем толькі Lost Film, таму што яны перакладаюць без мата, можна з дзецьмі глядзець. Я такой, што? Челісы, дзе у экран, блядь, тебе лезуць, вось гэты з дзецьмі нахуй глядзіць. Трэба не просто глядзець, трэба практыкаваць. Так. Ну да. Гэта ўжо пайшла лібертарыянская прапаганда. Так. Эпштейнова цена. А тут, дарэчы... Гэта просто, блядь... Так, ну, пра маты, ведаеце, просто гэта ж усё піндоская творчасць. Яны пастаянна мацюкаюцца, таму што ў іх мова бедная. І нам трэба, як духоўнай нацыі, быць просто вышэй за гэтых англасаксонаў, якім трэба по языку надаваць просто, плёткай нахуярыць. Адзіны варыянт, калі можна задавацца пытаннем, навошта перакладаць з матамі, гэта калі ў арыгінале не было матаў, а пры агучцы іх, сука, дадаюць. Ну так, як гоблінскія пераклады. Ну, я так разумею, што гоблінскія пераклады былі спецыяльна зробленыя. Не. Ну, як гэта казаць? Ну, сцёбныя, типа, ён ж там, ну, чакай, ёсць жа вось уладар пярсцёнку, які, типа, просто як па сцэнарыю, а ёсць пераклад, які там ад сябе даданы, і гэта, ну, все ведаюць, што гэта не сапраўдны фільм такі. Так, а ёсць порна-версія, таксама можна азнаёміцца. Там усё як у арыгінале, але ёсць нюанс. Там матюкаюцца. Ну, тады з дзецьмі не раю глядзець. Няхай толькі дзеці глядзяць. Так, не глядзіце порна з дзецьмі, калі ласка. Вось моя да вас просьба такая. Тут у чаце пытаюць, Маргінес, ці ты глядзіш фільмы ў арыгінале? Я стараюся глядзець... Так, секундочку, я музончык зраблю цішэй. Я стараюся глядзець фільмы ў арыгінале, і з той пары, як я пачаў іх глядзець менавіта па-ангельску, ну, калі арыгінал азначае японскую мову ці кітайскую, вядома, я гляджу ў агушцы, альбо звычайна проста не гляджу, напрыклад, фільмы ці серыялы па тыпу там, гэта як гэта называецца хуйня, Squid Game, як яе пераклалі. Аніме. Гульня кальмара. Вось. Я не глядзеў, таму што... Хаця, стоп, яна ж па-ангельску, па-мойму, правільна ці не? Не. Там карэйская. А, ну вось, значыць, так, гэта вось акурат прычына, па якой я не стаў глядзець. Таму што ў арыгінале я не магу глядзець, а ў агушцы не хачу. Я па-украінску проста глядзеў, я, дарэчы, там вельмі прыемная агучка. Дубляж. На Нетфліксе.
Бля, ты один чалавек, напэўна, які бачыць варыянт. Ну, я не ведаю, як вы, я калі заходзіш, напрыклад, там, ну, зайшоў бы, напрыклад, на там, дзе фільмы ляжаць у розных агучцах, вось, і калі б там быў варыянт альбо глядзець на ангельскай, або на украінскай, я бы, блядь, на ангельскай глядзеў. Ну, не ведаю, я, типа, ну, меня поднастроено. Ну, без ніякай непавагі да украінскай, ну, просто мне нават головы бы не прыйшло, ну, трэба тады на украінскай паглядзець. Ну, асабліва, калі я, типа, наноў гляджу фільмы, ну, типа, паўторна, ёсць, яно, я недавно пераглядаў па-украінску, арыгінале я глядзеў, типа, па-ангельску, і мне, як бы, парофу, ну, як бы цікава паслухаць нават, як яно будзе перакладзена. І там, я скажу, даволі якасны пераклад, то бок я не той, каб крыжаваў, ці неяк сябе непаўнавартасным адчуваў. Ну так парофу, вось зялёны слонік на украінскай ёсць. Да? Да. Да я табе ўжо, па-моему, распавядаў пра гэта, ты таксама тады здзівіўся. Капец. Может, на Ярослава можно кожны дзень распавядаць, блядь, что існуе зялёны слонік по-украінску, что насамрэч Адам Міцкевіч гэта беларускі пісьменнік, і что Менск гэта сталіца ЗША. Да. Я заўсёды буду здзіўлены і рады. Так, можна яшчэ распавесці, что Наста Базар насамрэч прыхаваная нацыяналістка і просто выконвае ролю нешта у асяроддзі левакоў, каб іх дыскрэдытаваць, як праваская агентура. Яна, дарэчы, скардзілася, што мы ў чаце і абмяркоўваем вось так без павагі. У якім чаце? Ну, вось у розных, што непрыемна. Яна сказала так, што типа у тваім і тваіх, я не памятаю, якое яна слова падабрала, но нейкае не вельмі камплементарнае. Адсмоктаў. Ну, такого кшталту, да. Гэта як мяне назваў Сікораць, вірусы, як гэта было? Прыкормышы, вось твае прыкормышы таксама ў сваіх чатах без павагі ставяцца да беларускай апазіцыяніне. Ну да ладно, гэта ўсё як бы жыццё шасціножак, жыццё насекомых. Наконт фільмаў, так, я просто раю ўсім, асабліва хто хоча нарэшце вывучыць ангельскую мову, глядзець пастаянна, спецыяльна у арыгінале. Спачатку для вас будзе гэта складана, а потым дастасуйцеся. Фільмы па-ангельску гэта нашмат лепшы спосаб уліцца ў прынцыпе ў ангельскамоўны контент, таму што звычайна ў адрозненні, скажам, ад кніг, фільмы па-ангельску яны спецыяльна створваюцца так, каб чалавек проста з базавым узроўнем ангельскай мовы мог усё зразумець. Так бы мовіць, там усе размаўляюць на simple English такім. І ўсё гэта ў дыялогавым фармаце яшчэ да таго ж. Ёсць гэтыя ебучыя брытішы. Вось адзін з хорараў недавно я кіно глядзеў. І там, блядь, была выразна такая брытанская мова. Ну, ладно, я разумеў, 60%. Але гэта часам, вы разумееце, недастаткова. Там, блядь, рэальна настолькі вось яны херова вымаўлялі гэтыя словы, мне было цяжка. Але калі амерыканскі... Вода была дэстэй. Так. Вось, таму тут ёсць нюанс, але я думаю, калі вы пачнеце глядзець, вы, ну, адразу зразумееце, калі, блядь, это брытанская, і трэба все адразу украінску ставіць і не мучыцца. Мне здаецца, блядь, яны самі не... Я думаю, ангельскамоўныя яны украінскі дубляж з большай верагоднасцю зразумеюць, чым брытанскі акцэнт. Ну, прынамсі, адзін з брытанскіх акцэнтаў, таму што іх шмат. Але ўсе, блядь, гучаць проста як набор гукаў, абсалютна ніяк не звязаныя. Тэкс. Пішуце, беларускай мове матаў няма. Гэта так. Трэба прыдумаць тады. Я заўсёды прыхільнік таго, што, ну, культурная ніша не можа пуставаць. Яна будзе або занятая расейшчынай, або як бы нечым сваім. Вось трэба стварыць маты. Нам трэба вось вывучыць стрым асобнай
чисто маты придумлять белорусские, не, да. Ну, у І- мяне ёсць адзін варыянт. У мяне ёсць адзін варыянт, гэта кунігас. Як вам? Звучит прикольно. Ну, вось. Можна Так, а так чым падысці да абрудавана? чалавека і сказаць кунігас, кунігасіна. Не ўсё. І ты яго ўжо абасраў проста з галавы да ног. І пры гэтым нават ніякія правілы пляцоўкі не нарушыў. Ну так, так. Конечно, тут лингвист потребен. Нам треба некого, может, Винцука так само запросить, каб з нами думал. Так, пишуць ствараць Так. свае маты, як гэта гучыць традыцыйна, вельмі базава. Ну ведаеш, ты ж таксама прыхільнік таго, каб ствараць, каб не тое, што ствараць, а просто прыдумляць усялякую хуйню там пра Перуна, блядь, пра дзень Пердуна, пра сонцастаянне Малафі, караць, і просто хадзіць ебацца ў лесе і называць гэта паганскай верай. Таму я не думаю, што прыдумляць свае маты было б нейкім вялікім грахом у параўнанні з такімі практыкамі. Ну, Тэкс. адврот, богоугодно. Адносна фільму яшчэ хацеў адзначыць, што ён пры першым праглядзе вельмі нагадаў мне кніжку Лаўкрафта у горах вар'яцтва At the Mountains of Madness. Я лічу найлепшая ў прынцыпе кніжка Лаўкрафта, найлепшы ягоны твор, які таксама адбываецца у атмасферы такой Антарктыкі. Там, па-мойму, акурат яны ў Антарктыку выехалі з экспедыцыяй. І па ходу справы адной з пачвараў, адной з істотаў, з якімі сутыкаюцца навукоўцы, выехаўшыя на паўднёвы полюс, здаецца, гэта быў па Лаўкрафце, былі шогаты. І шогаты гэта такія істоты, якіх стварылі старцы, такая старажытная цывілізацыя, каб выконвалі яны за іх функцыю рабоў. І фактычна вось у горах вар'яцтва Лаўкрафта, асабліва вось тая частка, дзе апісваецца жыццё гэтых старцаў і шогатаў, як шогаты падымаюць паўстанне, перахопліваюць у прынцыпе уладу. Яна апісвае, на мой погляд, станаўленне і распад заходняй цывілізацыі. І дык вось гэтыя самыя шогаты, яны акурат вельмі падобныя на нешта. Гэта такія бясформенныя масы, складаючыся з няклетачнай субстанцыі, якія могуць прымаць формы іншых жывых арганізмаў і імітаваць іхні голас, напрыклад, каб, скажем, заманваць іх у нейкія лавушкі. Падобны эпізод быў апісаны таксама ў Лаўкрафта. І фільм The Thing, ён быў зроблены на падставе кніжкі, але не Лаўкрафта, а я забыл, як аўтар называўся, Спілберг, па-мойму, ці як там, Кэмпбелл, Who Goes There кніжка называецца. Я кніжку не чытаў, але, наколькі я разумею, там не шмат адрозненняў ад экранізацыі. І кніжка гэтая выйшла трошкі пазней за лаўкрафтаўскую, і можна зрабіць высновы такія, што Кэмпбелл, ён натхняўся ў пэўнай ступені Лаўкрафтам. І, ў прынцыпе, карціна, яна менавіта што. Калі б вось хтосьці мяне запытаў пра паспяховую экранізацыю лаўкрафтаўскіх аповесцяў, я б сказаў, што канкрэтна прамых экранізацыяў няма, але ёсць фільмы, якія пранікнутыя такой атмасферай. І, на мой погляд, нешта яно акурат пасуе да такой лаўкрафтыяны ў кіно. Чакай, ты не глядзеў фільм пра колер, які зайшла? Так, глядзеў. І табе не зайшоў? Ён цікавы. Ён цікавы, добры насамрэч. Але праблема заключаецца ў тым, што там вельмі моцна змянілі арыгінал. То бок гэта такая, ведаеш, вольная інтэрпрэтацыя арыгіналу на сучасны манер. То бок гэта экранізацыя, ведаеш, як, не веду, я у свой час глядзеў The Walking Dead,
і там было напісана вось у тытрах, што гэта па матывах коміксу Роберта Кіркмана. І яны там перыядычна усялякую хуйню змянялі ў сюжэце, таму што некаторыя рэчы было не можна паказаць на экране, як у коміксе, некаторыя незручна было паказаць. Вось, карацей, экранізацыя яна адрознівалася, і фанаты серыі пастаянна параўноўвалі серыял з коміксам, спрачаліся аб тым, што дзе было паказана лепей, што можна было прыбраць, якія там перавагі коміксу і гэтак далей. Ну, тое ж самае, як бы і ў колеры з іншых сусветаў, не памятаю, як ён па-ангельску гучыць. Мабыць, Color from Beyond? Хаця не, гэта хуйня нейкая. Карацей, можете знайсці, гэта экранізацыя, яна, здаецца, у 2010-х выйшла. Мне спадабалася, напрыклад. Вось, але зноў ж такі гэта моцнае такое адбяганне ад тэксту. Ну, стылёвейшы просто такі. Вось, таксама там вось гэты пра трансфармацыю цела, вось чаму это в тым ліку блізка да нашай зараз тэмы. Так, можна сказаць, што такі бады-хоррор таксама атрымаўся. Ну, там, насамрэч, вось мне здалося, што ёсць там пэўны такі натхнення пэўнае ў гэтага фільму, знаеш, чого? Ад чужога. Бо таксама, як бы, і вось ты зараз пра нешта ці пра колер? Пра нешта. Ага. Юбака з космосу вось прысмакталася да іншых вось гэтых іншапланетнікаў, ось, і праз іх, як бы, выйшла на чалавецтва. Ось так, ну, трохі аддалённа, канечне, але... Прысмакталася да гранцікаў. Ну, матыўчык такі адсочваецца. Ну, як бы, ясна, што, ну, як бы, калі выходзіць там чужы, то, ну, ты не можаш не заўважыць і зусім, як бы, не паўтарацца тут. Дарэчы, цікава, у якім годзе чужыя выйшлі. Чужыя выйшлі ў 86-м, то бок пазней. Гэта хутчэй чужыя натхніліся Карпентарам. Так, ну, зараз. Ну да, походу, я, значит... Не, стоп. Гэта другі фільм выйшаў у 86-м. А як называўся арыгінал? Alien? А, вось, Alien выйшаў у 89-м. Так, все. То бок, у прынцыпе, можна сказаць. Можна сказаць і так. Таму што, ну, зацінк ён 82-го. Так, ну, відаць, в прынцыпе, агулам, як бы, заўважылі, што это можа мець поспех камерцыйны, у тым ліку, як бы, трэба муціць, нешта такое. Хаця, это, зноў жа, тут трохі ўжо мае, скажем так, фантазіі вільготныя. Так. Зноў ж такі, проста хацеў падкрэсліць яшчэ раз, чаму гэты фільм варты для прагляду, у прынцыпе, людзям, якія любяць якасна зробленае кіно. Спецэфекты, якія мы абмяркоўвалі, вось гэтую ўсю аніматроніку латексную, яна нават сёння выглядае на досыць добрым узроўні. То бок, гэты фільм нешта, ён глядзіцца ў сённяшніх умовах, пры тым, што кінаробы напрацавалі вельмі шмат розных метадаў, усялякія 3D-мадэлі, усялякія іншыя тэхналагічныя прымочкі, усялякія лайфхакі, а па сутнасці тая рука, якая была... тая рука... Мне ўсё перамяшалася, гаворачка па Фройду. Тая аніматроніка, тыя спецэфекты, якія былі зробленыя рукамі, крапатліва, па кавалачку, тое, што займала цэлыя месяцы і годы ў людзей, яно выглядае проста ахуенна. Вельмі рэалістычна, вельмі на высокім узроўні. І, скажам, другі фільм, то бок прыквел, ён ужо такімі ўласцівасцямі, на жаль, не валодае. Гэта ўсё яшчэ добры фільм, на мой погляд, але ў справах спецэфектаў ён вельмі адсмоктвае моцна ў першага фільму, таму што там бачна, што зроблена з дапамогай 3D і ненатуральна. І гэтае 3D на кампутары наробленае, яно выглядае горш за арыгінал 82-го году. А прыквел, я нагадваю, выйшаў, здаецца, у 11-м, то бок у 2011 годзе. І The Thing — гэта проста клясыка спецэфектаў.
Гэта просто, гэта ведаеце, гэта кіно для людзей, якія любяць кіно як майстэрства, просто паглядзець на тое, што можна зрабіць абсалютна без аніякіх тэхналагічных прыстасаванняў. Ну, ёсць такое. Там, в прынцыпе, дызайн монстраў, дызайн того, во што ператвараецца нешта падчас фільму. Это, ну, ведаеце, трэба яшчэ, каб фантазія до такого дайшла, бо, як бы, звычайна, все гэтыя крыпцы, все гэтыя монстры там у фільмах, яны досыць банальныя, на жаль. Вось рэдка ты сустрэнеш нешта, вось, што каб рэальна зносіла башку табе. Вось там яно тое, што вось патрэбна. Нешта новае рэальна. І вось калі ты, ну, нешта такое, што ты сабе нават увидзець не можаш, ты сустракаеш, што это сапраўды палохае, нешта незвычайнае. Так, гэта арыгінальная карціна ў гэтым сэнсе. Я, дарэчы, разважаў сёння наконт таго, ці можна было б знайсці якія-небудзь адпаведнікі нешта ў біялагічным свеце, таму што я біёлаг, яшчэ не скончаны, але набліжаючыся да сканчэння адукацыі. І я просто падумаў, сам там паразважаў, што гэта, мабыць, нейкі вірус мог бы устройвацца ў ДНК арганізмаў, якіх ён паглынае, а потым пасля паглынення пачынае прадукаваць уласныя гены, калі перадаецца наступнаму арганізму частку генаў папярэдняга арганізму з сабой цягне, таму таксама пры трансфармацыі там вылазяць галовы сабакаў, усялякія клешні і так далей. Але дакладна, як бы гэта магло выглядаць, уявіць сабе складана. Вось найбліжэйшы такі арганізм, які адразу прыходзіў мне ў галаву, гэта кардзіцэпс, як у The Last of Us. То бок просто нейкі грыбок, які авалодвае чалавечай нервовай сістэмай і пачынае кіраваць усім целам. Але зноў ж такі кардзіцэпс, ён не займаецца паглынаннем іншых прадстаўнікоў гэтага віду і не прымае іхнюю форму. Ён просто авалодвае тым, што ўжо ёсць. А нешта яно працуе менавіта як, не ведаю, як прыёны, ведаеце, як прыёны. Гэта такія бялкі, якія зварочваюцца неправільна, і пры кантакце з іншымі бялкамі яны гэтыя бялкі пераробліваюць на падобныя сабе і такім чынам распаўсюджваюцца. Просто ў выпадку з прыёнамі гэта не прыводзіць да таго, што гэтыя бялкі прымаюць форму арганізму, хутчэй наадварот. Арганізмныя бялкі прымаюць форму прыёнаў і памірае праз гэта, таму што яны скапліваюцца, перашкаджаюць у дзеянні нервовай сістэмы. Адпаведна, чалавек просто ў пэўны момант сыходзіць з жыцця. І таму не можна сказаць, што вось у параўнанні з The Last of Us, пра які пастаянна там хадзілі відосы па інтэрнэце, тыпу ці ў рэальнасці магчымы зомбі-апакаліпсіс па падобным сцэнарыі, калі там адбудуцца нейкія мутацыі ў кардзіцэпсе. Кардзіцэпс — гэта такі грыбок, які заходзіць у галову усялякім мурашкам і так далей. А пра нешта я б не сказаў, то бок там біялагічныя аспекты некаторыя можна знайсці ў жывых арганізмах іншых, але каб яны ўсе перапляталіся і каб знайсці рэальны арганізм, які быў бы хаця б на нейкім мікраўзроўні, на, не ведаю, нейкім аднаклетачным, падобным да нешта, немагчыма, вось на мой погляд асабіста. Добра, дарэчы, што вспомніў Last of Us. Я што хочу сказаць з гэтай нагоды, што тут я лічу, што добры узор, добры прыклад таго, як варта вось паказваць пагрозу гэтых всіх іншапланетнікаў, зомбоў і так далей. Бо Last of Us, па майму усмеркаванню, і тым лік Walking Dead, яны грашаць тым, што там вось вся гэта пагроза, там зомбі ці кардыцэпсу, яна просто фон. Это просто фон, дэкарацыі, на фоне якіх адбываюцца галоўныя падзеі, то бок узаемаадносіны паміж всякімі людскімі групоўкамі. І в прынцыпе, калі ўжо так шчыра, то ўсім па вялікім рахунку похуй. І на зомбі ўжо гэтых Walking Dead, і як бы і на кардыцэпс, яны так, ну трохі, канечне, ну ведаеце, як ваўкі ў лесе. Ну так, могуць трохі насаліць, але в прынцыпе похуй на іх, што яны там воюць. Ось такое стаўленне плюс-мінус да гэтых кріпоў. А тут, нягледзячы на тое, што яны ўсё адно працягваюць нешта развіваць адносіны паміж людзьмі, вось гэтую атмасферу
недаверу, высвятленне адносін. Пры гэтым гэтая пагроза нікуды не дзяваецца, она істотна уплывае на падзеі вакол, і пры этом, ну, як бы, іх немагчыма ігнараваць, это натуральна глядзіцца, бо як бы хтосьці можа мне тут законтрыць, што ну так, як бы Walking Dead таксама зомбі маглі там прорваць этот плот у турме і пачаць іх есці. Да, блядь, уже тады, калі іх танкам нахуй прабілі гэты плот людзі, тады толькі зомбі пачынаюць там нейкую пагрозу ствараць. Ад этого просто, ну, яны не могуць прабіць тупой сваёй башкой нічога. Ну і вось я пра гэта, што пагроза, яна нікуды не дзяваецца і застаецца экзістэнцыйнай для чалавецтва, вельмі небяспечнай. Вось гэты баланс, мне здаецца, ніколі нельга губляць. Калі ты устаўляеш, дадаеш вось такія штукі в свой фільм, яны не мусяць ператварацца ў нейкую дэкарацыю, бо я, ну, это ператвараецца да просто нейкая Санта-Барбару, просто зомбі. Ну, сорі, мне такое не цікава. А тут реально ты верыш тое, што это вельмі хуёвая сітуацыя, якая можа, калі яна выйдзе вось свет і пачне распаўсюджвацца, то это будзе пиздец всему, і уже в турме не схаваешся, на жаль. Ну, мне здаецца, гэта ў прынцыпе праблема фільмаў пра зомбі, таму што фільмы пра зомбі яны пачалі выходзіць яшчэ, здаецца, ў 60-х гадах у выглядзе, я не памятаю, ці то былі яшчэ нямыя фільмы, ці ўжо з агучкай, але чорна-белыя, там, па-мойму, вось гэта заход мертвякоў, Dawn of the Dead. У 60-е нямыя фільмы? Не, ну 60-е гэта ўжо не немыя, так, гэта я хуйню спіздануў, але ён быў чорна-белы. Я просто не глядзеў гэты фільм, ён мне выдаўся нецікавы. То бок зомбі-фільмы яны з самага пачатку не цікавыя. І ўсё, што можна зрабіць з зомбі-фільмамі, насамрэч, гэта акурат адысці ад тэмы зомбі. То бок тут мне, напрыклад, складана вінаваціць тыя ж The Walking Dead ці The Last of Us, што яны не захацелі асабліва паглыбляцца, хаця вы, скажем, The Last of Us у гэтым сэнсе большую працу выканала, чым The Walking Dead, таму што ў The Walking Dead, блядь, усе зомбі аднолькавыя нахуй, і просто на іх паебаць. Это просто звычайныя людзі, якія яшчэ перасоўваюцца, як слоўпокі, як слімакі, і рэальна пагрозу ўяўляюць сабой, ну не ведаю, як на змяю наступіць, блядь, на вужаку ў лесе, і яна цябе ўкусіць. А так, да і похуй у прынцыпе. То бок гэта проста нейкая прыродная з'ява, як мора, якое можа, такая стыхія, ведаеце, марская стыхія, якая можа накрыць сваёй хваляй жылыя апартаменты людскія. А ў тым же The Last of Us там гэтая тэма развіваецца, ўсё ж такі там мутацыі адбываюцца. Чым даўжэй арганізм знаходзіцца пад уплывам кардыцэпсу, тым усяляк, тым больш складаныя мадыфікацыі адбываюцца ў целе, там паступова ўсе тканкі арганізму замяшчаюцца грыбком. Ось там ёсць вялікія зомбі, ёсць хуткія, ёсць павольныя, ёсць з раз'ёбаным тварам, дзе вось гэты грыбок зноў ж такі тырчыць. Это шчылкуны яны называюцца. Ну, менавіта, рэчы. Самае лепшае выйсце — это мутацыя зомбі, іх эвалюцыя. Вось это все ж такі вірус, звычайна это, ну ладно, з Last of Us там не віруснае паходжанне, але калі это паходжанне віруснае, то вірус, мне здаецца, блядь, ну, конечно, я не биолог, я могу спиздануть жорсткую зараз хуйню, но мне здаецца, мы можем эволюцыянаваць, асабліва калі вось такі штучна створаны. Вось, і в прынцыпе, мне здаецца, ну, я таксама тут могу памыляцца, адзін з першых дакладна, хто пачаў эту тэму раскрываць, гэта быў Resident Evil. Ну, не фільмы ебучыя, хаця в фільмах таксама паўшышкі там такое было, а менавіта франшыза вось гульнявая і все такое, што спачатку это просто уродскія вось гэты зомбі слабыя і нікчэмныя, як вось Walking Dead, а потым это уже охуительные мутанты, якія там, не ведаю, адзін можа машину перавярнуць і все такое. Ну, тапок, просто стварай пагрозу больш небяспечнай, каб людзі не паспявалі да я прыстасавацца. І все, і як бы будзе табе шчасце. Тут можна без конца, в прынцыпе, уяўленне тут працуе без граніцы ніякіх. Не, трэба, блядь, все. Тобто, ну, адзінае, ладно, Walking Dead одно, на што наважыўся, бліжэй уже до конца, калі уже там космодесантники, блядь, этой белой броне з'явіліся. Я туда нават не глядзеў, я уже по оглядах там далее разбирался. Я так само. Там, типа, яны навучыліся зомбы лазить, по-моему, про стены.
Вось такое нешта было, это вяршыня была ў іх эвалюцыі, ну як бы окей, ахуенна. Ну так, але гэта адбылося, здаецца, там пад 11 сезон, ці колькі там іх выйшла ў выніку. То бок гэта ебанутае абсалютна. Гэта, як не ведаю, глядзець Supernatural і на 17-м сезоне, блядь, зразумець, што свет серыялу змяніўся, ну, ахуенна. Лепей бы, блядь, вы просто не здымалі гэты кал цэлымі сезонамі. Вось, это ўсё нудна. Наконт здольнасці віруса да эвалюцыі, ну, судзячы па дэбатам, я не вельмі ў гэта веру. Па якіх дэбатах? Наших з маргінезам? Блять, ну з вірусом у тебе былі дэбаты з вірусом. Блять, сука, блять. Хорошо, вот это панч зараз. Это панч, не кожны зразумее. Цябе ўжо заразілі, походу, правильно? Цябе можна хуярыць уже. Ёбаная агентура. Падкраўся так незаўважна, галоўны, ой, хочу пракаментаваць, ля-ля-ля. Я думаю, там некі уже на фоне паглядзеў дэбаты некі навукоўцаў пра магчымасць віруса. Так. Падрыхтаваўся, блядь. Выканаў домашнюю работу. А сидячых этот болтунов яшчэ дадам, ты блядь, зараз агучыш, там нейкая силовая броня з'яўляецца, боже, якая хуйня, дзякую Богу, што я гэта ўсё дропнуў даўным-даўно. Так, я сам дропнуў яшчэ на 5-м сезоне недзе, далей глядзеў толькі фрагментамі, таму што я яшчэ быў фанбоем коміксу, і комікс я таксама дропнуў, але там па сюжэце просто далей прасунуўся, так бы мовіць. Ось. Але там, карацей, комікс выйшаў на тое, што камунізм перамог. То бок яны The Walking Dead звялі ў выніку да таго, што спрачаюцца капіталісты з сацыялістамі, а сацыялісты гэта галоўныя героі вось коміксу і серыялу, і сацыялісты яны перамагаюць. Строй сацыялістычны перамагае і, карацей, наступае камунізм. Хуенна. Палітычная філасофія The Walking Dead, яна такая. Дякую за 10 доляраў, блядь. Ну, я памятаю, я першы раз, калі глядзеў, я скончыў на... Ну, карацей, на моманце, калі з'явіўся аднавокі Джо, блядь, пірат, які абраў відэльку. Я подумал, блядь, суки, чем, блядь, вы занимаетесь? Я не ведаю, можно это сказать слово. Ну, карацей, чым вы занимаетесь? Тут, блядь, зомби ходят, всех едут, блядь, человечество загинаю. Вы что за хуйню? Какие, блядь, это то, что, то, что у Last of Us отбывается, тебе не засмущало? Так я про Last of Us так само сказал, что там так само, блядь, Санта-Барбара на фоне зомби, просто что, ну, трохи это загорнуто больше сучасно. Вот. Мне, ну, в этом сенсе так само я критикую Last of Us. И ну, там дохуя этот... Ладно, я не памятаю, как этот сериал называется. Дохуя сериалов, фильмов грашать этой херней. Особливо сериалы, бо там треба не хронометраж тягнуть. Так ось, я подумав, що ну мені просто не цікаво стало тим займатися, ти хто. І потім, якби дівчина мене натхніла, каже, ну давай, блядь, уже дадим шанец. І я там, ми вже разом до 5-го дійшли, може, якого 6-го. І все, пиздец. І, ну, так само не витримали, одрубили. Сериалы «Зомби» был так само параллельно выходил с сидящими болтунами. Это... Я забыл только вось назву. Там у іх была зомби-травка, узгадвалася, і один з галоўных герояў з кампаніі, гэта быў 10 штук. Я себе взял мянушку, что 10 тысяч зомби заб'е. Бля, гэта не Зомбіленд? Не, Зомбіленд гэта фільм. Ну так. Ну, так. Дякую, блядь. За справку. Так, Зомбіленд гэта фільм, так. Не, а я кажу тобі про серіал. Ось там розные... Не, ну я не ведаю. Да. Розные сериалы. Там по-своему было... Ну, на контрасте з сидячими болтунами он зусім, блядь, цікавий. Ну, такі ён, блядь, зняты по гэта не хуйня некая, типу, ген Z, некая хуйня Z, война Z,
Слухай, Война Куёў напэўна, Z, нешта да, такое. штосьці з Z было, да. Там быў этот, Наши хто на станцыі сядзеў. мальчики. Так, ведаю. Ты ў гэтым пляне. Не, да. я ва ўсіх плянах, так бы мовіць. Актуалачка прыйшла адкуль не чакалі. Не. Вось, а нешта ў гэтым сэнсе яно менавіта вылучаецца і добрай якасцю спецэфектаў і арыгінальнай ідэяй, добрай яе рэалізацыі, гукавым суправаджэннем. Раю ўсім паглядзець хаця б раз гэта ўсё ў арыгінале, яно таго варта. Так, подписывайся. Ось, правы кут, мабыць, ты хацеў яшчэ нешта дадаць наконт нешта, і мы тады... Я цяпер спрабую вышукаць. Сука, як назва серыяла была? По-моему, Zombie Nation. Месть Херабрина. Что? Выбачаюся, гэта мае траўмы дзяцінства. Так. Тут писали яшчэ давайте на наступны сіні маргінез. Конструктор красного цвета, груз 200 и елки 12. А то хуйню Груз не Груз 200 гэта камедыя, это што правда трэба тлумачыць? Ну як бы так. Не, ну калі не іранічна, то ты можаш заданаціць, і мы гэта рэальна абмяркуем на стріме. Я даже не глядел. Я ніколі не глядзеў груз 200 в сваім жыцці. Я таксама. Блядь, я калісьці малым у пошуку біў, блядь, типа спіс фільмаў, якія раяць паглядзець. Ёб твою мать, там наткнуўся на спіс, дзе там было, я ўжо забыў, што было, но адніх з іх пералічаных гэта была новая зямля, груз 200. Новая земля, як у Баколаса, блядь. Не, там новая земля про колонию поселения. Это, блядь, российские фильмы. Я, блядь, малы гэта глядзеў, типа лепшее кино на свете, нахуй. Глядзі, вось басхэм прагляд фільмаў. Так. Я гэтую хуйню, блядь, глядзеў, такі пиздец. Якую хуйню здымаюць люди. Возвращение Мухтара можна паглядзець яшчэ. Must have, must watch. А гэта не серыял хіба? Да я ебу, блядь. Ось, я груз 200 не глядзеў, але елки 12 гэта, канешне, гэта... Елки 12 и возвращение Мухтара это мои улюбённые, в принципе, творы у кинематографе. Згодны. Ось гэта про ментоў нейкі шэп дзед мой глядзеў фільм. Як он там назывался? Про глухарь, вось, глухарь. Так, охуенно. Я хотел сказать про прыквел пару словаў яшчэ дадаць про нешта. Не про глухара, хотя, мабыць, там таксама ёсць нейкі прыквел, я не ебу. Што прыквел добры, хотя там ужо крынжа проступае, там вельмі хацелі паказаць моцную галоўную гераіню, якая ўсіх мужикоў прыструніла. Пачала... Ось, то бок, у першым фільме лідарства Макрыды яно асноўвалася просто на тым, што ён пагражаў, блядь, людзям, што дынамітныя шашкі, блядь, выбухне побач з сабой, калі хтосьці да яго дакранецца. І таму яго ўсе слухалі, бо ён быў небяспечны. А жанчына ў другім фільме слухалі таму, што, ну, яна жанчына, і ўсё. Да, моцна. Самая разумная апынулася. Прычым адзіная жанчына, якую яшчэ спачатку недаацэньваюць, потым яна паказвае сябе, і ўсе разумеюць, наколькі яны таксічныя мужыкі. Але акрамя таго, у прынцыпе, фільм добры, мне падабаецца, і ён, наколькі я магу судзіць, вельмі добра запаўняе тыя прабелы, якія існавалі ў арыгінальным фільме, паказваюць усю перадгісторыю. То бок там у арыгінальным фільме ёсць фрагмент, калі яны прыязджаюць, прылятаюць на навуковую станцыю папярэднікаў сваіх, якія сутыкнуліся з нештай, і бачыць там трупы, усялякія спаленыя целы. І першы фільм, ну то бок не першы, а другі фільм, які з'яўляецца прыквелам, ён акурат распавядае, як гэта ўсё адбылося, і ўсе дэталі фактычна былі ўлічаныя.
аж да таго моманту, што нават паказалі, чаму менавіта там яны знайшлі чалавека, які сядзеў на крэсле з перарэзанымі венамі. Там усё гэта апісваецца. І апісваецца вось прычына, па якой яны знайшлі цела дэфармаванае, вось гэтае нешта спаленае з 2 галовамі, тварам, які перакошаны, так і там усё гэта паказана проста было, як яно адбывалася ў першым месцы. Таму цікава, канешне, фільм цалкам добры, але, ну, канешне, па ўзроўню спецэфектаў, па ўзроўню і, ў прынцыпе, арыгінальнасці думкі, таму што гэта ўжо проста рэмейк. Ну, вядома, такога ж самага месца рэмейк не займае, але прагляду варта. Калі вы паглядзелі нешта, такі, блядь, хачу нешта з падобнай атмасферай у падобным сеттынгу, ну, значыцца, рэмейк вам, я думаю, павінен спадабацца. Ну, слухай, а ты пасвежэй все ж такі ўражанне, а калі я умоўны чалавек, які не глядзеў абсалютна, і вось я думаю, мне все ж таки варта глядзець, напэўна, у храналагічнай паслядоўнасці. Все ж таки, раз это прыквел, то ён як бы першы, можа быць, з яго пачаць. Ты б такое раіў? Не, я б такое не раіў. Гэта вось ведаеш, як ёсць серыял Breaking Bad, а ёсць серыял Better Call Saul. І ёсць людзі вельмі дзіўныя, якія раяць глядзець спачатку Better Call Saul, а потым Breaking Bad, нібыта таму, што яны ў такім храналагічным парадку, забываючы аб тым, што Better Call Saul ён проста складаецца з адсылак на Breaking Bad. І калі ты не паглядзеў спачатку арыгінальны серыял, то прыквел ты ніхуя не зразумееш. Тое ж самае ў выпадку нешта. Ты проста адсылкі не зразумееш. Ты будзеш спажываць другасны прадукт, які меў на мэце запоўніць прабелы, створаныя першым фільмам, і ты не зразумееш, як бы, па факце, у чым складаецца ўвесь цымес. Спачатку трэба паглядзець кор, арыгінальную стужку, а потым ужо пераходзіць да прыквелу, хуіквелу, гэтак далей. Гэта заўсёды, дарэчы, так працуе. Я не ведаю ніводнага прыкладу, калі сапраўды глядзець прыквел, які выйшаў пазней, мела б сэнс перад праглядам арыгінальнага фільму. Года. Да. Всё так. Правы кут, калі ёсць што дадаць, яшчэ можаш дадаць. Я пакуль адыйду ось на пару хвілін, і мы пяройдзем да наступнага фільму. Не ведаю, няма нічога. А ёсць тут нармальныя... Ну, серыял, пра які ішла гаворка, ён называецца «Нацыя З». Я не чуў нават. Не, он по-свойму смешны, по-свойму мемны. Толькі трэба ўлічыць, што гэта телесерыял зроблены каналам Action Sci-Fi. То бок там, ну, не такія спецэфекты і гэта ўсё, але ну, гэта зомбі-траўка, дзе галоўныя героі з зомбі робяць марыхуану, і там нават ёсць сцэна, дзе іх, я так разумею, калі правільна памятаю, іх там нешта зомбі затіснулі, они не могуць выбрацца, але зомбі да іх не могуць дабрацца. І ён там тыпа праз плот ці што дае зомбі зацянуцца гэтай зомбі-траўкай, і зомбі там накурваецца. Бля, какая хуйня. Не, я ж кажу, оно мемно по-своему, смешно. Не хуйня, это нормально. Ну, короче, это так, трохи с гуморком. Ну, зомбиленд. Ну да, там гумор во все поли, да. Я ж кажу, на контрасте с сидячими болтунами, калі ты постоянно гэтую, блядь, неверагодную драму от серой до серой глядишь и не можешь спыніцца, нормально. В сидячых болтунах мне падабалася варыянт, дзе там жанчына чорноскурая адрубіла руки і павырвала зубы з зомбям, і яны сталі ў яе як такія цеглавыя жывёлы. Так, ну трохи на самом деле такая, так, тупая такая логіка была адносна. Ну, як бы ясна, што калі ты як бы все адабраў все магчымасці ў зомба, як бы табе пашкодзіць, то напэўна ён мусіць себе так поводзіць. А з іншого боку, ён же можа все яшчэ тебе косткамі неяк пацарапаць, там парэзаць, разарваць твои кішкі, там, ну, не ведаю, піць твою крывю, якая будзе сцікаць. Ну, як бы, я думаю, што ёсць варыянты. Просто мне
Да, Так. да, мне падалося гэта даволі цікавая ідэя. Ну не, ну это на самом деле это оригинальная идея, добрая, але як бы наколькі такое реально спрацавала, ну тут можна толькі фантазаваць, ясна. Так. Давай, наступны фільм. Нацыя Z гэта серыял, які мы глядзім пачынаючы з 22-го году насамрэч. Вось. Не раней. Банальны жарт, не смешны, але я павінен быў гэта сказаць. Ну так, все правда. Так. Давайте тады пяройдзем да наступнага фільму. Тут это пытанне пішуць у чат. Ось. Я нагадаю, што я адказваю зараз на пытанні ў першую чаргу, якія прылятаюць з прыпіскай малпа альбо сабака маргінез. Вось як USLS піша, вось бярыце прыклад з USLS. Вось ён піша, дарэчы, бля, вы што, рэальна не глядзелі груз 200? Як, гэта ж нашая родненькая. А канструктар краснага цвета гэта адзін з найбольш мярзотных блівотных фільмаў, які я глядзеў мінут 20. Ахуенно. Не, калі гэта ты заданаціш маргінезу, каб маргінез рабіўся не маргінез з гэтым фільмам, то я табе запэўніваю адразу, мне асобны, блядь, донат трэба будзе на такую хуйню. Я задарма таких, блядь, не маргінезах удзельнічаць не буду. Так а что там, это, ну, чым сэнс? Это як сербскі фільм, ці што? Я не ведаю, блядь, мне не падабаецца адразу, вось, чалавек піша, гэта наймерзотны фільм, блядь, ідзіце глядзіце. Нахуй мне нам трэба, блядь. Ну, Я і так аніме гляджу, мне яшчэ мерзотныя фільмы, блядь, глядзець. Мерзотны можа быць па-рознаму фільм. Я вось, напрыклад, ну, вось... Не, мне без розніцы, калі ёсць такая характарыстыка, блядь, мне гэта для мяне просто прызнак таго, што гэта не для мяне знята, не для такіх, як я. Мне гэта глядзець не трэба. Самы мярзотны фільм гэта відос на канале Шабускага, дзе ён на працягу 2,5 гадзін тлумачыць, у чым заключаецца план Багратыён, і ў выніку так і не патлумачыў, блядь, вось это мразь просто, мразота нахуй апошняя. А ваши там залупы чырвонага колеру я нават не разглядаю. Ну, супер, ну ты давай, гэта все ж таки ветеран, ён за нас воевал, а ты як бы Багратыён нават не ведаеш. Так. Мне трэба в гроб, я так лічу. Кажучы, што Багратыён за нас воевал, ты маеш на увазе за нас по пашпарту. Ён мае на увазе, што Шабуцкі быў у палку Каліноўскага. Так. Ага. Давай этот наступны фільм. Так, мярзотны, я не баюся асабліва мярзотных фільмаў. Я пачаў праглядаць усю фільмаграфію Кроненберга. Вось гэта сапраўды. Там бываюць сцэны, якія вымагаюць трываласці. Так. Давайте тады да другого фільму No Country for Old Men. Фільм выйшаў у 2007 годзе. Гэта фільм братоў Коэнаў. Я яго паглядзеў упершыню яшчэ калі гэта было. Гэта было, здаецца, у 22-м годзе. Гэта было 3 гады таму прыкладна я паглядзеў упершыню і пераглядаў, здаецца, вось толькі адзін раз зараз для сінемаргінезу. Па-беларуску таксама. Не, стоп, я спачатку яшчэ паглядзеў нядаўна па-ангельску у арыгінале і па-беларуску, то бок агулам глядзеў разы 3 прыкладна гэтую стужку. Вось. Сюжэт, для тых, хто не ведае, караценька заключаецца ў тым, што звычайны такі, не ведаю, як яго назваць, гэта нават не фермер, гэта нейкі ветэран В'етнаму, які жыве тым, што страляе па жывёлах, палюе там, не ведаю, ці працуе зваршчыкам, здаецца, вось гэта галоўнае, як звалі протаганіста. Усе пастаянна кажуць пра Чыгура, блядь, а вось протаганіста так як звалі.
Левелін Мос, неяк так. Ну, на Вікіпедыі зараз гляджу, просто падзабыў, як яно чыталася, як яно прамаўлялася ў самім фільме. Значыць, вось, ён знаходзіць велізарную кіпу грошай, пра што за ім пачынаюць паляваць мексіканцы, і загадкавы кіллер з таямнічай мараллю, таямнічым нейкім філязофскім кодексам Антон Чыгур. Ну і фактычна Антон Чыгур гэта фігура, якая усю увагу на сабе збірае на працягу фільму. І звычайна, калі вы бачыце відэа, у тым ліку відэа-эсэ, прысвечаны No Country for Old Men, старыкам тут не месца, яны датычаць фігуры самого Антона Чыгура, хаця, на мой погляд, у самой карціне ёсць шмат розных іншых сцежак, які таксама было б цікава абмеркаваць. Вось як вам фільм? Ну ладно, блядь, спадабаўся, толькі я яго не зразумеў. Это вось... Я па калісе табе казаў, што я не умею глядзець кіно так, як што разумець все вось правільныя пастаноўкі кадраў, што дзе за што адпавядае, і што гэта на кіношнай мове вызначае. Бля, я быдла. Я паглядзеў, мне спадабалася, но сэнсу я не зразумеў, чаму яно было знята так, як яно было знята. Ну, типа там вось калі на канцы ён паказвае, што заходзіць нам паказваюць, што гэта даехаў да гатэлю, і потым ужо прыязджае шэрыф, і ён ляжыць запіты, а потым чамусьці паказваюць у морге, і калі шэрыф у морге ўжо типа глядзіць на цела, но нам не паказвае самого гэтага цела, і што гэта значыць? Чаму оно было знята так, як яно было знята? Ну, напэўна, ёсць адказ, ёсць тлумачэнне, чаму гэта было, і людзі сведчыя ў кіно разумеюць, можа гэта былі адсылкі на нейкія іншыя фільмы, я ніхуя гэта не зразумеў, але не глядзячы на гэта, мне не спадабалася. А можаш раскрыць вось твоё спадабалася? Ну, глядзіш цэлы час фільм, і змяняецца сцэны, і змяняецца лакацыі, сачыш за дзеяннямі героямі, і цябе не хочацца скіпнуць. Цікава глядзець. Гэта, дарэчы, так, гэта добрае апісанне фільму, то бок галоўная перавага фільму, на мой погляд, заключаецца ў тым, што яго проста цікава глядзець. Ён так зняты, што там пастаянна нешта адбываецца, ён, дарэчы, лягічна вельмі добра вывераны, там пастаянна адзін вось пратаганіст, ён прыбягае да розных усялякіх методаў, каб схавацца ад сваіх пераследчыкаў, за людзьмі, якія за ім гоняцца, якія яго пераследуюць. Адпаведна, яны таксама выкарыстоўваюць нейкія прымочкі, усялякія розныя патаемныя хады, каб яго спаймаць. Адбываецца такая бітва розумаў паміж Чыгурам і пратаганістам, за якой проста цікава сачыць. Мне ў дзяцінстве была кніжка «Старикам тут не месца», і яна... Все, што адзінае я памятаю пра гэтую кніжку, я яе чытаў, адзінае, што я памятаю, што яна была з мяккім пераплётам, такіх чырвона-чорных колерах. І яшчэ там дзесь у сярэдзіне было некалькі сторонак вырвана. Все. То бок, што адбывалася, ці падабалася мне гэта кніга, не памятаю нічога. Памятаю, што чытаў. Так, варта ўзгадаць, што гэта таксама фільм, які быў зняты па кнізе. І яна, здаецца, у арыгінале также і называецца No Country for Old Men. Так, вось. Я кніжку сам не чытаў, не магу нічога сказаць. Магу толькі пра фільм папіздзець. Вось, Ярослав, як табе спадабаўся? Ну, раз вам фильм спадабаўся, думаю, што я вас не здзіўлю. Гэта фільм ёбаное говно, ёбаного, блядь, говна. Это просто нудная некая ебатория, якую, блядь, я не осилил. Вось я думаю, что это груз 200, блядь, треба было назвать. Бо літаральна это был мой стан. Вось сярэдзіне фільма, калі я глядзеў, блядь, патугі фільма,
Мне вось не шкада ні за што ў сваім жыцці, вось за тое, што я там за эти марафоны Diablo 2 там по тыдню там без сна, без ежы. Я б з задавальнення, вось калі паміраў, я б сказал бы, это было кайфова. Но вось гэта хуйня, блядь, некалькі там гадзіна, блядь, якую праглядзеў, я б з задавальнення бы мяняў бы, блядь, на стрымнасты базар бы уже лепей. Не, мне абсолютно не спадабалася. Я не зразумеў ні глыбіні, нічого. Все хваляць, і мне здаецца, што это нейкі вось псевдоінтэлектуалізм. Я там нічога такого, щоб мяне магло зачепіць, не пабачыў, шчыра кажучы. Я, блядь, вось выключыў і з задавальненнем пайшоў, блядь, читать топор про то, як там Венесуэлу оточивать. Ось такое мне меркаванне. Так, ну я б не сказаў, дарэчы, што перавагай гэтага фільму з'яўляецца нейкі высокі інтэлектуалізм. То бок, зноў ж такі, як правы кут падкрэсліў, гэты фільм, нават калі ты яго не разумееш, яго проста цікава глядзець. І мне было яго цікава глядзець. Вядома, гэта такая густоўшчына, не ўсім цікава, у прынцыпе, баевікі, не ўсім цікава там перастрэлкі нейкія ці пагоні, але калі вы аматар нейкага экшану, то, у прынцыпе, вам будзе цікава яго глядзець. Ну вот, дарэчы, про перастрэлкі. Это вось літаральна, вось это, блядь, глухарь, это ёбаный глухарь просто в Америце. Вось это 100% был мой дед, глядел бы, сёрбал бы чаем своим бы, охуенно, о, это мужик направленный, о, это я разумею. Не, я такое не мог. Я, блядь, на НТВ нагляделся на все жыццё такого. Про перастрэлкі. Калі там этот галоўны герой з шчыгурам махаецца, ёсць, напэўна, нейкае тлумачэнне, чаму, блядь, гэтая сцэна знята так, як яна знята, што не тое, каб ніхуя не зразумела, но оно, як гэта патлумачыць? Маргінес, разумееш, пра што я? Там ужо ў другой палове фільма. Там, дзе вось ён яго гэта злавіў, і яны там адстрэльваецца ад яго, дзе ён чыгура падстрэльвае. Так. Вось, типа, я разумею, што так не знімаецца, і што яно не павінна так выглядаць. Но чамусьці яно так выглядае, і, напэўна, ёсць нейкае тлумачэнне, але я... А што ты канкрэтна маеш на ўвазе пад не так выглядае? Гэты, блядь, фільм. Алло? Я вось спрабую сфармуляваць. Да, что... Блядь, не так выглядае, типа, что ты, блядь, ніколі перастрэлак не бачыў у кіно? Яны заўсёды, калі гэта добра знятая перастрэлка, то яна павінна заўсёды быць чымсьці новым. А там, просто не адбываецца сутыкненне лоб у лоб, як я ўжо сказаў, там барацьба двух геніяў. Што іх у кадру, яны ў кадру, блядь, іх не паказваюць, што, як гэта казаць, яны не з'яўляюцца на адным і тым жа кадру адначасова. І чыгур, і герой. Во. Ну так, таму што гэта паляванне ў першую чаргу. Гэта тое самае, калі робяць, напрыклад, як гэта называецца, калі здымаюць сцэну, дзе не адным дублем. Адным дублем? Ці не адным? Так, ёсць адным дублем. Калі вось бяруць, типа цалую пастанову спецыяльна робяць, і аператар так па ўсёй сцэне перамяшчаецца, і па ўсёй адбываецца дзеянне, і ніякай монтажнай склейкі. Вось гэта таксама ёсць нейкі, блядь, у гэтым флекс, ёсць для чагосьці вось гэта зроблена, я не ведаю, блядь, для чаго. І я не ведаю, для чаго яно было так знята. Для чаго? Для таго, каб гэта ахуенна выглядала. То бок уся праца аператара, уся праца пастаноўшчыка заключаецца ў тым, каб карцінка выглядала цікава. Просто, каб ты глядзеў і насалоджваўся карцінкай, таму што калі ты глядзіш на бойку якую-небудзь ці перастрэлку, і там пастаянна кадры мяняюцца, гэта выглядае як лянотная праца, як праца, якую зрабіў чалавек, якому было насраць на то, як яно будзе выглядаць для гледача. А тут гэта вымагае адпаведнай падрыхтоўкі і, вядома, такой аператарскай працы, так, гэта мастацтва. Блять, да не, ёсць же всякие там
як зноў такі я вельмі далёка ад усёй гэтай тэмы, таму гэта я просто ведаю, што такое існуюць там вось калі аператор, калі здымаецца сцэна под як яно скіраваная такая под вострым вуглом, калі там неяк зроблены кадр, там я забыл типа голландскі кадр, блядь, і штосьці такое, калі вось там блядь, я так і ведаў нахуй, што вось ёсць нейкі такія прыёмы, якія самі людзі, якія вельмі паглыбленыя у гэтат кіно, яны такі глядзяць і адразу такі, вось тут такі прыём выкарыстаны, вось тут вось дзеля таго, што ён так вось паставіў святло і так паказвае галоўнага героя, гэта нам павінна адсведчыць, што галоўны герой там пераходзіць нейкі рубікон, там не ведаю, нешта адбываецца ў ўнутраным стане. І напэўна, штосьці падобнае было і гэтай сцэнай, гэтай прасрыўкі. Я не зразумеў. Я зразумеў, што я магу зразумець, што яно для чагосьці паказана, каб штосьці выклікаць, но не для такіх, як я. Але пры гэтым мне фільм все роўно спадабаўся. Нават калі вось такія моманты не разумею. Я не магу сказаць, што я асабліва неяк углядаўся ў кожны кадр, каб зразумець ягоны патаемны сэнс, але у прынцыпе просто агулам усё гэта накіраванае на тое, каб выглядала цікава, каб цікава было глядзець на экран, а не капацца ў тэлефоне. Вядома, таксама густоўшчына, ёсць людзі, якія глядзяць фільмы Тарковскага, на якіх просто статычная карцінка, блядь, на некалькі хвілінаў, і людзі такі, блядь, ахуенны рэжысэр, просто артхаус, геній, высокае мастацтва. Хаця, блядь, яны просто глядзяць на кал, на чорна-белы кал без гуку, блядь, як вось фільм Андрэй Рублёў, просто кал на кале. Абсалютна overrated і рэжысёр. А пры чым тут гэтат індуізм? Індуізм пры тым, што, блядь... Багіня Калі. Пры тым, што, блядь, індаеўрапейская цывілізацыя агульная. Вось. Пра што я казаў-то? Кал на Калі. Пра кал на Калі, так. Статычная карцінка. Карацей, праца аператара, яна заключаецца ў тым, аператара і монтажёра заключаецца ў тым, каб фільм быў дынамічны, яго было цікава глядзець. Да гэтага ўсё зводзіцца. То бок гэта вось я не ведаю, як фільмы Тарантына. Там адбываецца проста нейкая хуета на экране, але ты глядзіш і норм, весела, дыялогі нейкія забаўныя адбываюцца. Просто нейкі трэш на экране увесь час ідзе, вось, напрыклад, як у фільме Pulp Fiction. І час пастаянна змяняецца, вось, проста храналогія падзеяў. І сюжэту як такавога фактычна няма. Ёсць проста нейкі шэраг падзеяў, якія паміж сабой узаемасвязаныя. Гэта вось ведаеце, як зноў ж такі можна ўзгадаць фільм, які мы папярэдне абмяркоўвалі, Weapons. А ён абсалютна тое ж самае. То бок там сюжэт ніякі абсалютна, але глядзець цікава. І я гляджу на фільм No Country for Old Men менавіта з такой перспектывы. Можна яшчэ дадаць? Ведаў? Пачакай, пра Тарантына ты чуў, што ён зняў сцэну у Фортнайце да фільма «Забіць Біла». Там, дзе Ума Турман гэтую Юкі. Фільм. Да. І там ёсць, як гэта казаць, тыпа у той час, калі ён рабіў фільмы, ён не дадаў гэтую сцэну. І зараз ён, тыпа, вось гэтую сцэну дадаў у Фортнайце. Прычым гэта гучыць, яно гучыць, але яно знята, я не гуляў Фортнайт ніколі, але знята ахуенна. Я таксама не гуляў, і я не аматар Тарантына, не шару за Тарантына. Глядзеў, я, здаецца, 1 ці 2 ягоных фільмы. «Забіць Біла» я калісьці бачыў проста па тэлебачанні, здаецца. І
Pulp Fiction. Астатнія я не ведаю, ці я нешта яшчэ праглядаў. Если ты не глядел этот Джанго, «Восьмерку». Не глядзеў. Джанго я прачытаў апісанне, мне падалося, што гэта будзе духата пра вызваленне чорнаскурых чарговае. Я подумаў, не. Я чытаю апісанне фільму, я загадзя ведаю, што там будзе адбывацца. Гэта хуйня нейкая. Ты... Параўнанні гэта вось, ну там прынамсі я кажу, там дынамічна, это хаця бы весело, это ну сатырычна, там ясна, ну так ясна, што то, што ты назваў, як і ў трэцім фільме, яно прысутнічае. Але калі абстрагавацца ад гэтага всего, то это добротнае кіно, якое, ну там прынамсі я кажу, ёсць кекічныя рофільныя моманты, а тут, блядь, это просто пиздец, это такая духота была страшная. Окей. Хотя не, я блядь, не ведаю... Шэньчі, нахуй, ты не глядзеў гэта Джанго. Не, Ну, добра, вось, там, блядь, не напрыклад, глядзеў, но я не «Восьмерку», люблю Тарантино, гэта не мой рэжысёр. Мярзотную «Восьмерку» я магу зразумець, што не ўсім падабаюцца фільмы, дзе гэтат замкненая гэтая прастора, дзе адна лакацыя, дзе такое папіздзяшае кіно. Ну, не, блядь, Джанго ты сапраўды ж згубіў. Вось нават калі не любіш Тарантино, не паглядзець для Джанго ты вельмі шмат згубіў. Окей. Будзем лічыць, што гэта домашняе заданне для Маргінеза. Добра, пачакай. А «Бесславных ублюдкаў» ты таксама не глядзеў? Не глядзеў. Я бачыў мемы, бачыў фрагменты, але фільм я не глядзеў ніколі. Прынамсі для Ганса Ланды трэба паглядзець, конечно. Я бачыў мемы, блядь, з Гансом і з Сідні Свіні. Я ў тэме, блядь, але фільм я не глядзеў. Пішуць усё зразумела, расіст на стрымеры. Не, вось пры абмеркаванні трэцяга фільма вы зразумееце, што на стрымеры не расіст. А фашыст, блядь, нацыст. Яшчэ пісалі ў чаце спалучэнне кадраў шакальнай якасці з голасам дыктару, як са старых дакументалак СССР, ды псіхадэлічная музыкай робіць фільм вельмі непрыемным да прагляду. Гэта ты пра што, пра красную залупу сваю? Я таксама не зразумеў, гэта якога фільма датычыцца. Так, немагчыма даведацца. Але калі вяртацца ўжо ў прынцыпе да напаўнення фільму таго самага інтэлектуальнага, калі яго ў прынцыпе ёсць жаданне шукаць, No Country for Old Men яно распавядае пэўную гісторыю, якая тут можна сказаць, што там сюжэт досыць рваны такі, але там распавядаецца ў прынцыпе цалкам зграбная гісторыя, якая абсалютна добра выяўляецца на фоне тых падзеяў, якія адбываюцца, то бок там не трэба неяк капаць глыбока. Першае, самае відавочнае, гэта тое, што тычыцца назвы фільму No Country for Old Men. Адзін з галоўных герояў, шэрыф, ён пачынае фільм, ён яго скончвае сваімі аповедамі пра сваіх продкаў, якія ўсе былі шэрыфамі, пра свайго бацьку, пра тое, якія ён рэчы павядаў на свеце, і тое, чым адрозніваецца сучасны крымінал, які яго атачае ад крыміналу ў ягонай маладосці, што нібыта вось людзі, яны перасталі здзяйсняць злачынствы праз нейкую карысць і пачалі гэта рабіць проста з уласнага задавальнення. І ён у гэтым свеце, новым крымінальным свеце, не можа знайсці сабе месца. Ён адчувае сябе, так бы мовіць, out of time. Ён чалавек іншай эпохі, і менавіта таму мы ўвесь фільм назіраем за тым, напрыклад, што ён прыходзіць на месца падзеяў, на месца злачынстваў, ну літаральна там некалькі секундаў перад тым, дакладней пасля таго, як яно адбылося. Вось сцэна са смерцю протагоніста, яна вельмі ілюстратыўны прыклад, то бок зноў ж такі фільм, ён накіраваны таксама на тое, каб разбураць чаканні, і досыць смелым рашэннем было забіць протагоніста, за якім мы назіраем на працягу ўсёй стужкі па-за кадрам.
То бок мы сочым праз увесь фільм за протаганістам, спачуваем яму, турбуемся за яго, а потым яго забіваюць за кадрам, прычым нават не Чыгур, а нейкія мексы, якія паралельна Антону яго шукалі. І адбываецца гэта ўсё за кадрам, мы гэтага не бачым, мы бачым толькі труп. І потым на месца падзеяў прыязджае шэрыф. Ён пастаянна спазняецца, яму нічога не хочацца, ён стаміўся ад жыцця, стаміўся ад сваёй працы. І гэта абсалютна відавочны такі адзін з матываў фільму, які праглядаецца. Але, што яшчэ, на мой погляд, выразна праглядаецца ў фільме, гэта супастаўленне людзей з прынцыпамі і супастаўленне людзей з прынцыпамі з людзьмі без прынцыпаў. І, на мой погляд, адзіныя персанажы ў гэтым фільме з прынцыпамі жорсткімі, гэта менавіта што шэрыф, адзін з галоўных герояў, які пастаянна паўсюль спазняецца, і сам Антон Чыгур. Гэта літаральна дзве прынцыповыя асобы, якія маюць нейкі маральны кодекс, якога яны пільнуюць і па-за ягоныя рамкі не выходзяць, што дазваляе кожнаму з гэтых персанажаў дажыць да фіналу карціны. У той момант, калі, напрыклад, протаганіст увесь час займаецца толькі тым, каб грошы захаваць, які ён выпадкова знайшоў. І часткова ён клапоціцца таксама пра сваю жонку, гэта ягоны прынцып, можна так сказаць, але пад канец фільму ён гэтаму прынцыпу здраджвае, ён вырашае рызыкнуць жыццём сваёй каханай, таму што Чыгур папярэдзіў яго, што ён яе заб'е, у выніку ён яе забівае. Выбачаюся за спойлеры, хто як бы не глядзеў фільм, у нас фармат такі, што вы павінны паглядзець фільм перад праглядам стрыму. Тут спойлеры, блядь, яшчэ раз спойлеры. Мы тут абмяркоўваем фільмы менавіта ў фармаце, блядь, абмеркавання сюжэту, там, усіх плот-твістаў і гэтак далей. Вось, ён гэтаму нават свайму адзінаму прынцыпу здрадзіў, што імгненна прывяло да ягонай смерці, ну, проста па сюжэце, гэта адбываецца адразу пасля, і смерці ягонай жонкі ў выніку. А адзіныя персанажы, якія валодалі прынцыпамі, гэта Чыгур, чалавек, як мне здаецца, з прынцыпамі, якія я магу паспрабаваць сфармуляваць, але гэта таксама патрабуе яшчэ пэўнага аналізу. У прынцыпе, то бок, як Чыгур абірае, каго ён забівае, каго ён не забівае, для каго ён дае шанец падкінуць манетку, вось, каб нейкая выпадковасць вырашыла лёс жыцця чалавека. То бок, на мой погляд, у Чыгура прынцып заключаецца ў тым, што ён, па-першае, забівае ўсіх людзей, якія яго бачаць падчас здзяйснення нейкіх злачынстваў. Ён забівае паліцыянта з самага пачатку, забівае людзей, у якіх ён машыны потым крадзе, таму што яны яго бачаць, яны сведкі, ён забівае іх як сведак, таму што яны проста ахвяры, якія не могуць не быць ахвярамі. Гэта такія ахвяры, проста, ну, я ведаеце, пабочны эфект, негатыўны экстэрналія ад таго, што ён вымушаны рабіць. Ён не можа не забіць гэтых людзей, таму што яны могуць настукаць на яго пасадзіць у турму. Гэта проста рацыянальны разлік. Ёсць у фільме, здаецца, дзве сцэны, у якіх ён забівае людзей без ніякай прычыны. Вось гэта сцэна у краме, якая разляцелася нядаўна таксама на мемы, дзе, блядь, Антон Чыгур нічога не пакупаў. І другая сцэна, гэта сцэна з дзяўчыны галоўнага героя ў канцы, дзе ён падкідвае манетку. Таму што ў гэтых выпадках ён не мусіць іх забіваць. То бок, ён проста прыехаў у краму, ён бачыць прадаўца, ён яму проста не спадабаўся. Таму што ён ажаніўся на сваёй жонцы праз тое, што яна валодала крамай. Ці там праз тое, што яйны бацька валодаў крамай. Яму не спадабаўся гэта такая маральная крывадушнасць прадаўца, і ён вырашыў, ну, як бы я не маю ніякіх прычынаў цябе забіваць, таму што, ну, а мне ад цябе нічога не трэба, я прыехаў проста заправіцца. І улічваючы тое, што ты мне не падабаешся, я манетку падкіну, вось, абірай, арол ці рэшка. Вось, у выніку... Вечнік буры.
Вестник буры. Так. І ў выніку ён яго не забівае, так, то бок яму пашанцавала. У выпадках, калі ён не мусіць забіваць, ён аддае лёс чалавека вось на рашэнне гэтай манеткі, на рашэнне выпадку, таму што гэта такі хадзячы хаос, хадзячы рандом. Гэта ягоны прынцып, гэта ягоны кодекс, што ён сам не вырашае, каго забіць. Ён забівае толькі людзей, якіх ён павінен забіць, альбо дае шанец вось на гэты выпадак людзям, якія яму не спадабаліся. Тое ж самае, напрыклад, у канцы, калі ён падкідвае манетку з дзяўчыны галоўнага героя, у сітуацыі, калі ён ужо не мусіць абсалютна забіваць гэтую дзяўчыну, таму што пратаганіст памёр, ён там, здаецца, і грошы ягоныя ўжо знайшоў чыгур, то бок ніякіх прычынаў забіваць дзяўчыну няма, але праз тое, што ён паабяцаў пратаганісту, што ён заб'е ягоную жанчыну, калі той не выканае умовы чыгура, а ён вырашае даць ёй шанец таксама падкінуць манетку, і у выніку ёй-то не пашанцавала. Там відавочна, што ён яе забівае, выходзіць з дому, ён абтрасае абутак, там відавочна, што ён забіў ўсё ж такі жанчыну у выніку. Адзінае, што не ўкладаецца ў мою тэорыю, гэта момант, калі чыгур едзе праз мост і рандомна страляе ў птушку, у варону, здаецца. Блядь, сапраўды была гэтая тэма, і таксама, да, гэта вось да майго прыкладу, што, бля, я не разумею, для чаго гэта зроблена, што гэта сведчыць, блядь, варона, гэта нейкія праблемы, блядь, якія вось, ну, яму не атрымоўваюцца злавіць гэтага героя, і ён так вымяшае, гэта сімвал праблем, я не ебу, блядь, прикольно, нахуй, вараня ёбаная, стрэльнуў, блядь, паехаў далей. То бок, магчыма, конечно, гэта... так? Не, просто погодился. Магчыма, гэта мув по тыпу фільмаў Лінча, у якую ты тэорыю б не складаў наконт таго, што адбываецца на экране, заўсёды будзе вылазіць нейкая хуйня, якая не пасуе да агульнага наратыву. Каб усё ты глядзеў гэтат фільм Лінча? Ну, ты шмат фільмаў Лінча? Ну, так. Ну, як бы не тое, каб шмат, іх в прынцыпе не тое, каб шмат. Я глядзеў... Блядь, і пры гэтым ты не глядзіш Тарантына. Ну, так. Та, охуенно. Не, я не гляджу Тарантына, просто Лінч, по-моему, цікавейшы рэжысёр, чым Тарантын. То бок, ну, Твин Пікс цікавы серыял, фільм Eraserhead цікавы фільм. Але ў прынцыпе я не магу сказаць, што я аматар творчасці Лінча. То бок мне спадабаўся Eraserhead, мне спадабаўся Twin Peaks, усе 3 сезоны, дарэчы, нават той, які выйшаў у 17 годзе. Мне не спадабаўся Малхолланд Драйв, ён проста зацягнуты занадта, прычым ён досыць банальны па сваёй задумцы. І вось гэты Blue Velvet, по-моему, называўся фільм, просто херня, мне не спадабаўся, хуета. Ну, у фільмах Лінча, блядь, музыка прыгожая, а ўсё астатняе нейкі фон, звычайна. Пра што я казаў? І пры гэтым, блядь, і глядзець небясслаўных ублюдкаў, не ублюдкаў выблядкаў, не гэтых... Блядь, ты, блядь, выблядак, нахуй, я уже сказаў, што я не аматар Тарантыны, гэта просто поп-кіно для нормісаў. Я заўсёды паспею яго паглядзець. Хутчэй за ўсё, яно не цікавае будзе нават, таму што, блядь, ты ведаеш, это як глядзець зялёны слонік. Гэта як глядзець зялёны слонік, таму што, блядь, увесь зялёны слонік быў расцягнуты на мемы, блядь. То бок ты гэты фільм ужо паглядзеў просто па кавалках. І ты калі садзішся глядзець, ты ўсё гэта бачыў ужо раней, просто ў выглядзе мемаў. І я глядзеў, дарэчы, зялёны слонік, але, ну, гэта было літаральна вось, тыпу, не ведаю, паўтарэнне мачнага вучэння. Мать.
Вось. Ну, вяртаючыся да No Country for Old Men, мне здаецца, гэта два такія галоўныя наратывы фільму. То бок, па-першае, пра чалавека, які апынуўся не ў сваёй эпосе, ён да яе не можа дастасавацца, ён за ёй не паспявае. А па-другое, гэта фільм пра прынцыпы і пра тое, што прынцыповыя людзі... Ведаеце, там была такая сцэна, размова паміж Чыгурам і адным з ягоных калегаў па бізнесе. Вось ён сядзіць і кажа: твае прынцыпы, якія вялі цябе ўсё твоё жыццё, у выніку прывялі да таго, што ты сядзіш перада мной, я цябе зараз застрэлю. Вось, ці былі гэтыя прынцыпы таго вартыя, калі ў выніку яны цябе сюды прывялі? Вось мае прынцыпы, яны лепей, таму што вось я цябе зараз застрэлю і пайду далей, я цябе перажыву, а ты просто абоссыш. Ён пасля гэтага яго забівае. То бок гэта фільм пра прынцыпы і пра тое, як прынцыпы дазваляюць чалавеку як бы гэта сфармуляваць так, каб гэта не гучала банальна і занадта пафасна. Проста прынцыпы дазваляюць чалавеку прайсці праз жыццё, просто выжыць. Это, ведаеце, чыста эвалюцыйны прынцып. Якія прынцыпы дазваляюць прыйсці, там, скажам, да старасці, якія не. Вось прынцыпы шэрыфа дазволілі яму прайсці праз усё жыццё, пайсці на пенсію як паліцыянт і рыхтавацца да смерці. Прынцыпы Антона Чыгура дазваляюць яму пражыць, ну, прынамсі, на працягу фільму, і мы не ведаем, што там здараецца далей. Дарэчы, я вось не вельмі разумею, як можна праінтэрпрэтаваць сцэну, калі яго збівае машына пасля таго, як ён забівае дзяўчыну. Магчыма, гэта звязанае з тым, што ён рэальна моцна вагаўся, калі трэба было забіць жанчыну. То бок ён даў слова, але пры гэтым ён не забіў яе адразу, а даў ей шанец падкінуць манетку. А ёй не пашанцавала ў выніку і так. То бок, магчыма, гэта той момант, калі на Чыгура падзейнічалі нейкія эмоцыі. Яму было шкада гэтую жанчыну. Ён не хацеў яе забіваць. То бок, прынцып ён свой не парушыў, але ён, прынамсі, вагаўся, ён хацеў яго парушыць. Менавіта таму яго збіла машына ў выніку. То бок, я гэта так бачу, прынамсі. Магчыма, тут можна неяк іначай спекуляваць. Рэжысёру хацелася паказаць, блядь, як герой Чыгура ходзіць з гэтай рукой, перавязваўся гэтай хусткай, бля, пайшоў як сапраўдны Сігма. Ну, тыпу. Я так разумею, гэта твоя інтэрпрэтацыя. Глыбока. Так. Я спадзяюся, што алей для нашых падпісчыкаў спрацаваў адпаведна. То бок, яны ацанілі глыбіню. Вось, ну, Ярослав, давай, можаш яшчэ паабсіраць фільм, і мы потым пяройдзем да трэцяй карціны. Ну, и так скажу, что это для своей метовой аудитории это, в принципе, нормальное кинцо. Я кажу, вот дед мы бы поглядел с кайфом, а я все ж таки... Ну, такие зусім уже классичные боевички, там, вестерны, такого штату, конечно, мне тяжко глядеть, мне просто нудно. Ну, то бок, я не бачу некие великие интриги. Ходят там нечто людишки самозабиваться, я говорю, ну что, кого это может здивить-то, в принципе. Ось іншая справа, калі, блядь, з космосу хуячить, блядь, ебака-забивака, ох, это так, это уже цікаво. Ну, все, что могу сказать. Добра. Наконт вестерну яшчэ дадам, што фільм ён фактычна працягвае гэтую традыцыю вестернаў і пост-вестернаў, калі жанр проста пераглядаецца. Вось моманты па тыпу таго, зноў ж такі, што падчас перастрэлкі антаганісты не сутыкаюцца нават, не бачаць адзін аднога, ці там, што пратаганіста забіваюць па-за кадрам. Гэта акурат такая рэфлексія на жанр вестернаў, такая постранічная ягоная рэінкарнацыя, так скажем. Ёсць такое. Зноў ж такі на аматара.
Добра, тады давайте, мабыць, пяройдзем да трэцяй карціны сённяшняй, да фільму Sinners 25-го году. Рэжысэр, я забыў, як яго завуць, зараз я вам скажу. Гэта той же самы чалавек, які зняў у свой час чорную пантэру. Я фільм не глядзеў, я з фільмам «Чорная пантэра» знаёмы выключна па пупах, якія выходзілі потым. Вельмі смешна было так пра гэтую, пра... Блядь, як называлася гэтая краіна іхняя афрыканская, забыў уже, ладно, похуй. Ваканда. Ваканда, вось, Ваканда, Радезія. Радезія наадварот, так бы мовіць. Райан Куглер, гэта рэжысэр фільму Sinners. Сюжэт заключаецца ў тым, што ў 1932 годзе у штаце Місісіпі, у паўднёвым штаце ЗША, два блізнякі, якія прыехалі з вялікага гораду Чыкага, вырашаюць набыць маёмасць са старым, не ведаю, як гэта назваць, хлевам, старой стайняй, у якой яны сабраліся зрабіць клуб выключна для чорнаскурых. Ну, яны самі чорнаскурыя, там жывуць, у асноўным чорнаскурыя, гэта поўдзень ЗША. І, адпаведна, клуб яны хочуць зрабіць, так бы мовіць, чорнымі і для чорных. Вось, але у пэўны момант ва ўсю гэтую справу ўмешваюцца вампіры, што насамрэч мне нагадала агулам па сюжэце фільм «Ад заходу да світанку». Вельмі падобна такая. Бля, я здзіўлены, што ты гэты фільм паглядзеў. Гэты фільм я глядзеў яшчэ ў дзяцінстве. Я з дзяцінства гляджу ў асноўным хорары. У мяне былі DVD-дыскі, на якіх у асноўным былі хорары. І я ўсё сваё дзяцінства глядзеў фільмы па тыпу «Ад заходу да світанку», блядь, тыпу «Evil Dead». Так гэта не хорар. Што? «Ад заходу да світанку»? Да. Там хіба не ад заходу до ўсходу? Ну да, да світанку. Да світанку. Гэта, мабыць, і не хорор, але DVD-дыскі, яны выходзілі не па прынцыпе жанравага падабенства, а проста, ну, бачыш на постары ебаку, бачыш вампіра і піхаеш у адну кампіляцыю, нават калі яно адно да другога не пасуе. Вось, як вам фільм? Нормально, бля, мне падабалася. Давай, ты ж, Ярык, скажешь. Ну, в принципе, не самый горший вариант. Я глядел этого режиссера Крида, первого и другого, про бокс. Егора? Нормальный. Не. Ну так, нет, если ты пытаешь его, так. Ассасина. Егора Крида. Нет, он Ассасина. Блять, да Крид, ебаный этот боксер, який Рокки Бальбоа. Блять, он еще и боксер, нихуя себе. І, в принципі, мне і Крид сподобався, порівняння з Лівшой, де ще Емінем мусив здиматися, а у виніку там інший тип. Это был охуенный фильм. Ось менавіта про спаборніцтвы, про бокс. І гэты фільм так само, в принципе, неблагі. Ну, ясно, что як бы тут ёсць такі пунктик, что режиссер здымае фільмы в адным, скажем так, социальном рэчыше. Ось, так я маю на увазе акторскі склад. Але, в принципе, мяне гэта ў яго фільмах ніколі не раздражняла. Параўноўваючы там з гэтым фільмам, можа, ведаеце, «Прэч», таксама хорором. Стоп, «Прэч» яшчэ быў нормальным, по-моему. Не, я маю на увазе, што там таксама стваральнік, ён вось засяроджваецца на гэтай тэматыцы. Ага. Там, в принципе, «Прэч», калі яшчэ не кідалася ў вочы, то наступная... Ну, аут у арыгінале, калі што. Так, то наступная частка, там уже, блядь, пиздец был. Там я уже так сам не доглядел. Там не кидалася ў вочы. Ну, повестка, вось гэта вся. Там, в принципе... Прэч, блядь, повестка не кидалася ў вочы. Я маю на увазе, яна была, але пры гэтым, па-за повесткай, фільм быў, в принципе, глядзебельны. То бок, там
быў нармальны плот-твіст, ну, цікава было за гэтым назіраць. Я нават шчыра спачуваў галоўнаму персанажу, улічваючы, што там, в прынцыпе, яшчэ і ну, скажем, антаганісты былі таксама адпаведнага полу, так. Я, в прынцыпе, падумаў так, што ну ладно, не ёсць пэўны баланс. З іншага боку, ну не будзем агучваць гэтай тэмы. Ну, карацей... Да, можна агучыць, мы на Ютубе. Ну, карацей, што там цисгендерныя вось эти белыя жанчыны бедного этого нашего хлопчика шоколадного решили бы закібербуліць. Ну, і там агулам сям'я, вось гэтых рабаўладароў, все такое. Вось, але пры гэтым я кажу, па-за межамі вось повесткі фільм все адно быў неблагім, таму это асабліва не раздражняла, не кідалася ў вочы. І тут вось выглядзе як бы на кантэксце гэтага рэжысера таксама в прынцыпе падобная сітуацыя, што так ясна адсочваецца, што яму гэта баліць, што ён хоча гэта паказаць, што ён хоча это ўсунуць, але в прынцыпе фільм все адно як бы глядзіцца няблага. І калі гэта, скажем так, не на шкоду ідзе фільму, то я гатовы, ладно, так і быць, прабачыць, в прынцыпе. І не звяртаць. Талянтлівую повестку можам аглядаць. Ну так, я, в прынцыпе, я ніколі не быў супраць, слухайце, ну моцныя, ты ж самыя моцныя жанчыны, яны вельмі даўно былі кінаіндустрыі, вось можна і Чужого этого вспомніць, там таксама, як бы, галоўная гераіня, это як там... Рыплі. Во, Рыплі. Яна ж таксама, як бы, вось была узор, скажем, адна з першапачаткоўцаў, і там, ну, ніхто не задумаўся, што она там моцная жанчына, што за херня. Ну, бо калі это, скажем... У мяне на стрыме быў Леслі Найф, ён казаў, што яму не падабаецца вось эта фем-павестка ў кіно, але Рыдлі яна не лічыцца карацей. Просто таму, што яна яму падабаецца. Ну вось, ну як бы калі гэта арганічна ўпісана плюс-мінус, то в прынцыпе ладно, я вялікай праблемы не маю. І мне здаецца, што вось в фільме Прэч, у гэтым фільме яна даволі арганічна глядзіцца, і мяне это не раздражняла абсалютна. Мне не раздражняла абсалютна тая ж самая паездка вось у Джанга, якую сёння спаміналі. Я як бы мы всё равно ведаем, што эта праблема она існавала, она і застаецца. І, галоўнае, каб, блядь, не даёбвалі нас ёй, занадта. Мы, як бы, без вас ведаем, што она ёсць. Як бы, давайте, неяк грамотна это піхаць, калі ўжо піхаем. Неяк, інтэлектуальна, а не просто абы было, блядь. Вось, і калі... Тут мне здаецца, што справіўся чалавек, даў рады. Добры фільм. Так, я памыліўся, здаецца, я сказаў, што ў арыгінале Прэч гэта Go Out, там, по-моему, Get Out. А добра вельмі, што вы ўзгадалі гэты фільм, я хацеў таксама да яго аднесціся. То бок мне агулам гэтая карціна нагадала тры рэчы. Гэта, па-першае, як я ўжо сказаў, ад заходу да світанку, проста па сюжэце. А другое, гэта Get Out. А трэцяе, што мне гэта нагадала, гэта серыял From. Калі вы глядзелі, там падобная канцэпцыя таго, што пачвары, якія атачаюць гэты маленечкі гарадок у серыяле, яны не могуць увайсці у дом, пакуль іх не запросіш. І па атмасферы таксама нагадвае. Так. Па-моему, дарэчы, так, я глядел, все, вспомнил. Там галоўны герой, акурат чорнаскуры, які яшчэ здымаўся ў серыяле Lost. Так, да, дарэчы, рэальна падобны, так сапраўды. Вось. У прынцыпе, наконт пошукаў фільму вось гэтага трэцяга вельмі складана. Па-першае, гэта заўсёды павінна быць навінка, а навінкі я звычайна не гляджу. І я, каб знайсці фільм на сіні маргінез, прабраўся праз некаторы кал. Ёсць фільм такі выйшаў у гэтым жа годзе, называецца One Battle After Another. З гэтым... забыў імя актора, які ў Тытаніку здымаўся. Падкажыце. Ди-Капріо. Вось. Я ў прынцыпе здзівіўся, што ён у такім калі зняўся. Па-першае, павестачкавы кал, па-другое, глядзець немагчыма. На першыя 10 хвілінах хочацца спаць, блядь. Выключыць і пайсці нахуй. А фільм ідзе там, здаецца, па 3 гадзіны. Просто абасрацца можна. Я нават, я паглядзеў 10 хвілінаў і выключыў у пізду.
Я яшчэ паглядзеў Вестачкавы кал Ды Капрыо, ты глядзеў ягоны фільм «Не глядзі наверх», ну фільм, якім ён здымаўся? Не. О, блядь, там ну я мяркую не такі павестачку як тое што ты агучыў, но там таксама ты глядзіш типа блядь, якія же левакі мярздотнікі стукі. У фільме, пра які я кажу, сюжэт галоўны палягае ў тым, што ёсць нейкая банда антыфашыстаў, якія займаюцца перагонкай нелегальных мігрантаў праз амерыканскую мяжу, і тыпу паказана романтызацыя такога ладу жыцця, што вось гэта сапраўдныя рэвалюцыянеры, яны там трахаюцца пастаянна, пакуль бомбы ўзрываюцца. Ну і карацей, зноў ж такі там армія ЗША паказаная проста як нейкія вычварэнцы у параўнанні з рэвалюцыянерамі, з левакамі. Карацей, просто кал-калыш. І знята абсалютна хуёва, пастаянна картинка мяняецца, пастаянна нейкі пердёж, блядь, музыка гаўна, быццам бы просто выразалі, ведаеце, як ёсць відосы з пралёткай дронам над гарадамі, і там гуляе, звычайна грае нейкі дабстэп ебучы, просто такі дэфолтны. Уявіце сабе, што такі саундтрэк прыкладна гучыць у фільме One Battle After Another. Просто бесталанная хуета. Яшчэ паглядзеў фільм House of Dynamite пра ядерную вайну паміж там ЗША, Расіяй. Цікавы фільм, але там просто абмяркоўваць не тое, каб шмат чаго можна, акрамя палітаты. І вось дабраўся ў выніку да Sinners. І Sinners было цікава глядзець, магу так сказаць. Хаця я думаю, што першая частка фільму трошкі зацягнутая, бо фактычна там недзе з 45-й хвіліны пачынаецца экшон, пачынае быць цікава. То бок, калі б фільм скараціўся хаця б на паўгадзіны, я лічу, што ён бы толькі набыў ад гэтага. Вось. Я, дарэчы, лічу, што павестка, што ў гэтым фільме, што ў фільме Get Out, яна не такая адназначная, як магло падацца на першы погляд. Таму што, глядзіце, калі вы глядзелі, калі вы памятаеце фільм Get Out, там вось гэтая сям'я рабаўладальнікаў, якая займаецца гіпнозам чорнаскурых і прымушае іх там, я ўжо не памятаю, да чаго яны іх прымушалі, да нейкай працы, здаецца, ці нешта такое. Яны па сюжэце дэмакраты, левалібералы і прыхільнікі усялякіх правоў меншасцяў. То бок гэта белыя левакі. Гэта белыя левакі, якія вось такім чынам праз такую рытарычную мімікрыю хаваюць свой расізм і рабаўладальніцтва фактычна. То бок галоўныя героі, яны не проста белыя, і задумка рэжысэра, яна, не ведаю, магчыма, яна была ў тым, каб паказаць злых белых, але фактычна яны паказалі злых белых дэмакратаў, якія насамрэч сваёй палітыкай хутчэй шкодзяць самім чорным, выстаўляючы сябе публічна найвялікшымі сябрамі падобных меншасцяў. І... Так у гэтым фішка. Фішка чаго? Фішка дэмакратычнай партыі, гэта... Так, у гэтым фішка дэмакратычнай партыі, але звычайна, калі любы норме зглядзіць фільм Get Out, ён кажа, там павестачка, блядь, антыбелая. Ну, спадарства, не зусім. То бок, я, канешне, разумею сведкаў павестачкі, але у фільме паказана, што праблема-то не ў белых, проблема заключается у леваках. Не, проблема заключается у леваках. І фільм Sinners, ён з гэтага пункту гледжання вельмі падобны, таму што звярніце ўвагу на тое, каго увасабляюць сабой вампіры ў гэтым фільме. У гэтым фільме вампіры... У гэтым фільме вампіры гэта воіны сацыяльнай справядлівасці. Яны хочуць перахуярыць усіх чорных для таго,
каб яны ўсе разам увайшлі ў адно кола, дзе ўсе роўныя. Яны гэта адкрытым тэкстам кажуць, што мы за роўнасць, таму што роўнымі мы зробімся толькі тады, калі ўсе перадохнем і зробімся вампірамі. Вось. То бок вампіры ў фільме Сіннерс гэта камуністы. Бля, пачакай, а з чаго гэта выходзіць? Дзе там гэты камунізм у іх быў? Я толькі што сказаў, яны гэта адкрытым тэкстам кажуць. Нет, ад таго, што яны гэта агучылі, ты разумееш, хто яны такія? Яны вампіры. Так. А ў іх мэта якая была? Патрапіць у гэты сарай. Так. Яны маглі казаць ім што заўгодна, яны так і рабілі. Там вось гэты кітаец, азіят, які гэтай казаў таксама, што давай гэтат. Яны іх проста падманвалі. Не, там яны яшчэ ў поўны момант пачынаюць малітву чытаць калектыўна. То бок яны яшчэ і хрысціяне. Гэта прапісана вельмі добра ў фільме, што яны левакі. Яны за агульную роўнасць. І за яшчэ яны левакі, якія добра спяваюць, ладзяць гэтыя музыкальныя нумары. Вельмі добра. Не, блядь, гэта проста вампіры, хітрыя вампіры, якія хочуць залезть у галаву, каб гэта тое самае, як яму гэты, як гэты, які на ўваходзе стаяў, сцеражыў яго, што ён такі, ну, што ж, я ж не ветлівы, блядь, каб заходзіць і вас распіхваць. Ну, таким чынам, блядь, гэта ветлівыя левакі, правильно? Потому что, ну, ён жа ж казаў, што ён не будзе праходзіць, калі няма дазволу. Так, это ветлівыя левакі. Левакі, таму што, глядзі, галоўныя... Гэта проста нудная інтэрпрэтацыя. То бок яны кажуць, што яны левакі, яны за роўнасць проста таму, што, блядь, яны вампіры. Ну, ахуенна. Да, і за якую яны, блядь, не роўнасць. Яны за тое, каб схарчыць, блядь, людзей. Просто так атрымалася, што ім, калі яны харчуюцца, просто так атрымалася, ну, у лору гэтага фільму, да, калі глыбока не капаць, то вампірам няма розніцы, якога колеру гэтат кроў ад якога колеру чалавека. Так, яны таму... Ну, можна табе лёгка ўявіць, напрыклад, што гэта, ну, зноў-такі, гэта зусім глыбокая, як гэта, ну, дадумваеш лор і так далее. Гэтага фільму няма, я зараз гэта сам прагаворваю, так? Просто я кажу, што з гэтага, з таго, што нам паказалі, маленечкі кавалачак, ты робіш такія вынікі, якіх там, блядь, няма. Потому что я таксама могу табе сказаць на гэта, чакай, я таксама могу табе на гэта казаць, што гэта толькі вось гэты ірлашка, да якіх прыйшоў, што ён такі вампір, якому густ крыві ад таго, якому колеру чалавека, якой скуры колеру чалавека належаў, яму няма розніцы, а ёсць вампіры ў гэтым свеце, у якіх для гэта важна, яны харчуюцца там людзьмі толькі прынцыповага колеру крыві, таму што іншыя кроў ад іншых ім не падабаецца, яны так не робяць. Просто гэтага в фільме няма, гэта просто ты просто дадумаеш. І як я разумею, што тое, што я агучыў, гэтага зусім фільме няма, але в фільме ёсць вось гэтыя сапраўдныя сцэны, да, дзе яны кажуць ім, што мы за роўнасць, мы за ўсё на свеце, і што? Гэта просто, блядь, пачвара, якая хоча цябе з'есці. На тебе што заўгодна будзе пиздзець. Калі там бы стаялі бы нацысты перад, ну, калі б вось памяняць, што гэта насамрэч былі куклукс-кланаўцы бы ў гэтым сараі, яны бы казалі, мы, блядь, за роўную, у нас толькі, блядь, яны бы усіх вось вампіраў, калі там чорнаскурых, яны бы іх прыхавалі дзесьці, яны б паказалі, у нас толькі, блядь, белыя, мы, глядзі, мы моцныя, у нас хроў, блядь, самае лепшае, вам трэба з намі, мы іх всіх, блядь, павынішаем. Ты просто, ну, блядь, тому что яны хитрые, блядь, вампиры, якія такие классичные, гэта ж классичные вампиры, якія не могут зайсці ў твоей хаты, калі ты их не запросишь. Ну да, і вось з гэтага іх показваюць, што яны сапраўды такие хитрые, могут прикинуться кем загодна. Да яны не такие. Это не леваки, блядь, не коммунисты. Калі вам цікава моя інтэрпрэтацыя, я лічу, што вось гэты іхні выраз пра давайце будзем роўнымі, гэтым яны ўвасабляюць сябе як транснацыянальныя всялякія карпорацыі, якія хочуць перарабіць
всіх людзей на універсальных спажыўцоў, і ў гэтым сэнсе ім не важна, якого яны колеру скуры, якой рэлігіі ці поглядаў, ім гэта наадварот лішняе. Ім патрэбна, каб усе былі знутры, знутры аднолькавыя, каб яны дапамагалі піць крывю са звычайнага працоўнага люду, з рабочых, селян. І ў гэтым сэнсе сапраўды ўсё кладзецца, што яны гэтую сетку, гэта павуцінне капіталістычнае намагаюцца іх закінуць, неважна, па іх волі, не па іх. Ну ясна, што трэба кантракт падпісаць пажадана, і з імі пагадзіцца, маленькімі літарамі знізу падпісаныя. Тады як бы все па законе. І па законе можна піць вашу крывю ўжо далей, хоць вы нават на гэта маглі не згаджацца. І як бы знішаць вашу ідэнтычнасць, вашы там нацыі, дзяржавы, рэлігіі, культуры і гэтак далей. Я дадам вось да аргументу сваёй, ну, гэта не інтэрпрэтацыя, гэта просто, ну, блядь, гэта так ёсць, што калі яны перад тым, як зайсці, казалі пра роўнасць, то такім чынам, калі да іх спрабаваў зайсці, да той сям'і гэтых куклус-кланаўцаў, вось гэты ірлашкай, адзін, за якім гэты індейцы гналіся, калі ён да іх спрабаваў зайсці, то такім чынам гэта вампіры, гэта такія камуністы, якія гатовыя заплаціць золатам за всякие, як гэта казаць, плаціць золатам за тое, каб, ну, дапамагчы, каб ім дапамаглі, і што яны гатовы гэтат... Блядь, што ён тады казаў той сям'і, каб зайсці да іх? Вось ён золата, што за ім гэтат гоняцца, і штось... Не пра золата я нічога не казаў, ён проста давіў на жаласць, так бы мовіць. Не, там, вось ён чымсьці, блядь, падмануў, і, ну, все, вось, бачыце, давайте таксама і гэтую, блядь, версію разглядаць. А потым апынаецца, што ён все, што ім казаў, ён гэта ўсё ў рот ебаў, блядь. Яму трэба было уратавацца ад індейцаў і схарчыць гэтую сям'ю. І такім чынам тое, што яны агучылі, просто там гэта... Не, яны просто поступаюць, як поступаюць левакі. Спачатку пиздяць пра роўнасць, а потым просто ладзяць гулаг у маштабах усёй краіны. То бок ты акурат, вось ты зараз выказваўся праз некалькі хвілінаў, ты просто пацверджваў маю уласную тэорыю наконт вампіра. Добра, якая канцоўка фільма? Чым фільм скончыўся? Вось сцэна пасля тытраў. Ну, не пасля тытраў, там вось агучаны канец, і потым крыху праходзіць тытраў, паказваюць сцэну. Так. Ты хочаш, каб я пераказаў? Не, просто, ну, дзе з гэтага, вось, гэта такія левакі, якія хочуць зладзіць гулаг. Ну, і дзе гулаг, дзе яны гэта... Так яны не перамаглі па сюжэце. Левакі прайгралі па сюжэце, па сюжэце перамагло Black Supremacy, калі што. Згодна з маёй інтэрпрэтацыяй, то бок там ёсць тры бакі ў гэтым фільме, тры бакі супрацьстаяння са сваімі поглядамі на этнічнасць, на паходжанне. То бок ёсць чорныя, якія лічаць, што трэба арыентавацца на чорных, рабіць, каб чорныя рабілі чорнае для чорных. Вось у тым ліку гэта іхні праект з клубам гэтага датычыць, таму што туды белых не пускалі, акрамя адной дзяўчыны, якая была часткай іхняй сям'і. Яны яе таксама лічылі чорнай. Другі бок гэта куклус-кланаўцы, якія ў канцы прыязджаюць, і паміж імі і галоўным героем, адным з галоўных герояў адбываецца перастрэлка, якія лічаць, што трэба забіваць чорнаскурых, трэба, каб была белая, карацей, white supremacy. Ось ёсць black supremacy, ёсць white supremacy. А ёсць вампіры. І вампіры ім да пізды, акурат, ты правільна сказаў, што ім да пізды, каго есці, з каго піць кроў. Яны не расісты ў гэтым сэнсе. Яны colorblind, яны левакі. Так, яны піздяць вельмі прыгожыя рэчы, але ў выніку ўсе паміраюць, таму што менавіта так працуе камунізм. Спачатку ты галасуеш за прыгожыя рэчы, за прыгожыя ружовыя канцэпцыі, а потым табе засоўваецца кулак у задніцу, твая сям'я адпраўляецца на салоўкі, а ты працуеш за бясплатна.
Так, гэта цалкам укладаецца ў маю інтэрпрэтацыю. Вампіры Гэта левакі. было бы так. Дзякуй за тое, што гэта- ты гэта што ты гэта за мяне А. патлумачыў. Гэта было бы так, калі бы не было вось гэтай апошняй сцэны, калі нам бы паказалі, што вампіры прыхавалі за сабой ўсё ж такі людскасць, і яны не зрабілі нейкай дэструктыўнай тэмы, што яны выжылі ўдваіх, і яны там не пачынілі сябе свет, таму што там, як нам паказваецца з таго, што ёсць, што свет працягнуўся, нармальна ўсё, ніякіх катастроф, там гамунізма, вампірачага, нічога гэтага. Яны выратаваліся. Ну так, І але яны агулам левакі гэта- не перамаглі. Гэта як рэвалюцыянеры, блядь, якія збеглі нахуй ад Сталіна. Вось і ўсё. Прычым я звяртаю твою увагу на тое, што гэта такая інтэррэйшал пара. Зноў ж такі сімвалізм нават тут працуе, ўсё яшчэ укладаецца ў маю тэорыю. То бок гэта левакі і яны інтэррэйшал, таму што яны colorblind. Там у канцы просто прыходзіць два вампіры, адзін мужик чорны, другая баба белая. Ну, ось так. Это просто камуністы, якія не перамаглі, так, таму што яны, блядь, все згарэлі там, блядь, каля гэтага сараю. Да, і як мы ведаем, камуністы вядомыя тым, што яны ніводнага разу не пакрыўджаныя дзеці сабак, і калі перад імі стаіць вось той, хто ад іх уцёк, хто адмовіў у іхнім камунізме, яны такі, ну, бывай, добрага табе жыцця, хочаш да нас далучыцца, не хочаш, ну добра, мы цябе такімі пакінем. Прычым гэта тыя самыя камуністы, якія могуць там раскідаць увесь вось гэты, дзе он там сядзеў бар, рэстаран вось гэты, могуць там всіх, блядь, забіць, просто з таго, што яны гэта могуць. Да, гэта ўчынак, блядь, камуністаў, я разумею. Там просто па сюжэце адзін вось гэты адзін з блізнякоў, які зрабіўся вампірам, ён просто слово даў. Там, конечно, можна спрашацца наконт таго, як працуе вось гэтая маральная хуйня, тое, што спачатку яны хацелі... А камуністы вядомыя тым, што яны, блядь, прытрымліваюцца слоў, якія яны даюць. Вампіры, яны па дэфолце пакрыўджаныя, таму што яны на сонца не могуць выйсці. Яны пакрыўджаныя і прыгнечаныя ў гэтым сэнсе. Яны абмежаваныя. Добра, глядзі, гэта было бы таксама так, калі ён ім кажа, як ты лічыш, які апошні шчаслівы дзень ты памятаеш? І ён такой, ну да, той дзень, вось я тады апошні раз быў з братам, я тады апошні раз бачыў сонца. Гэта, блядь, адказ пакрыўджанага вампіра, правильно? Ну так, таму што зараз ён не можа пабачыць сонца, ён пакрыўджаны. І з гэтай сваёй крыўды ён нічога не робіць. Нават калі а што ён можа зрабіць? Ён мог бы зрабіць, ён мог бы падабіваць. Ён ужо намагаўся зрабіць, калі ён быў... чалавек, ягоны сябра, ну, ты там не сябра, ён же гэты кузэн іхні, ну, не, плямяннік. Плямяннік, што ён адмовіў ўсё роўна ў іхнім выбару. Нават калі зараз ён, ну, як гэта казаць, ужо больш стары, больш нямоглы, значыць, яшчэ больш... як гэта казаць, варыянтаў пайсці да яго. Ну, нет, яны гэта, блядь, не робяць. А там, па-мойму, просто ў фільме ёсць момент... Глядзі, калі мы бярем інтэрпрэтацыю рэжысёра, што рэжысёр, ён такі black supremacy і анці-камуніст. Ён трэба было тады вось гэтых вампіраў паказваць сапраўднымі П-словамі. Прям до конца, ад сцяны да сцяны. Ён гэтага, блядь, не робіць. А не робіць ён... Ты просто патрабуеш, каб табе ў лоб усё сказалі. Камунізму у вампіраў няма. То бок, калі яны не выйшлі са сцягамі ЛГБТ і серпом і молатам, усё не лічыцца, блядь, метафора. Не давялі до конца хуйня. Я табе агучыў аргументы, дзе вось гэтую метафору ты зашмат просто, ну, інтэрпрэтуеш. Я ўсе твои аргументы пабіў. Калі ты кажаш пра тое, што яны яго не забілі ў канцы, ну, там просто хутчэй за ўсё праблема заключаецца ў тым, што калі жыў яшчэ гэты вампір Альфа, то гэты ірландзец, які ўсіх пазаражаў, вось, ён як бы калектыўным розумам імі кіраваў. Таму што там бачна, напрыклад, калі яго білі, то яны ўсе адначасова адчувалі ягоны боль. Таму што ён, тыпу, нейкім чынам іх кантраляваў, ён быў гэтым вампірам Альфа. А яны ўсе беты, ці якія-небудзь, не веду, сігмы.
А потым калі ён памёр, яны мабыць вось набылі нейкую сваю самастойнасць уласную, і таму яны могуць прымаць уласныя рашэнні, у тым ліку вось рашэнне, каб не забіваць і не ператвараць на вампіра свайго пляменніка, не пляменніка, гэта кузена. Я гэта так бачу. Вось, а на ўсё астатняе я адказаў, то бок вельмі ўсё добра кладзецца на маю інтэрпрэтацыю аб тым, што вампіры гэта воіны сацыяльнай справядлівасці, хрысціяне, камуністы. Там, напрыклад, вось нават вампір перад тым, каб паспрабаваць забіць музыканта гэтага кузена акурат блізнякоў, ён ім таксама тлумачыць, што калісьці на ягоную зямлю прыйшлі злыя каланізатары, хрысціяне, якія навязвалі Біблію. Вось, ён ненавідзеў гэтых людзей, але словы ўсё роўна яму запалі ў душу. Яны яго суцяшаюць. Таму што хрысціянства яно акурат накіраванае на тое, каб суцяшаць усялякія прыгнечаныя слаі грамадства, а тое, што ненавідзеў каланізатараў, акурат сведчыць у чарговы раз аб тым, што ён з'яўляецца прадстаўніком нейкай прыгнечанай меншасці, вось, з крыўдай ў дачыненні да цывілізацыі еўрапейскай, умоўнай, хрысціянскай. Ну, такой умоўна хрысціянскай. Да, альбо гэта просто вампір, якому трэба было патрапіць у іхні Не, гэта ўжо было пасля, гэта ўжо было, калі яны стаялі ў вадзе, і ён яго за шыю трымаў. Там не было ніякіх прычынаў далей пиздзець і накручваць. Ён мог проста яго забіць. Але яны пачалі усе чытаць, блядь, малітву публічна і масава, калектыўна, і пиздзець хуйню пра тое, хто каго пакрыўдзіў калі. Ну, добра, вось гэта вось тое, што ты зараз агучыў, гэта сапраўды добры аргумент, таму калі ў яго не было ніякага сэнсу гэта рабіў. Проста я, наколькі памятаю, і гэта ўсё было перад тым, як у іх была ж размова, і там потым крынжовы момант, дзе гэты брат, блядь, прыходзіць і са спяны яго Так, я згодны, гэта было вельмі тупо. Гэта вось... Прычым, блядь, навошта рэжысёр, сука, іх у воду, блядь, паставіў, ну, гэта поўны праёб. Гэта і такі ж самы праёб, калі была сцэна, дзе ён кажа, бяжыце прэч, і там вось адкрытыя вось гэтыя галоўныя дзверы, выбітыя. Там ідуць вампіры, так, як зомбі, блядь, і хто там, дзеўка з хлопцам, яны выбегаюць, ну, выбегаюць стара, і гэта іх ніяк не заўважаюць, просто ігнаруюць. І гэта таксама, типа, што, блядь, чаму гэта пакінулі, так. Ладно. Да, праёб на трашне. Туповаты момант, асабліва там, калі улічваць распалажэнне ўсіх дэкарацыяў, і яму атрымліваецца, трэба было неяк незаўважна выйсці з хлеву, потым абысці усіх са спіны, блядь, зайсці ў ваду і неяк патаемна яшчэ па вадзе прайсці, каб яму ў спіну гэты самы кол садзіць. То бок гэта з пункту гледжання пастаноўкі просто крынж. Так, ну добра, мабыць, Ярослав хоча нешта дадаць, а то мы тут распиздзеліся. Пра фільм «Прэч» ты казаў, чакай, я дадам, што яны з іх рабоў рабілі, ці што? Не, там таксама такі класны момант, дзе яны яму кажуць, ну, блядь, мы забіраем вас і перасяляемся ў вашыя целы. Так адбылося. Мы, канешне, блядь, быўшыя нацысты, блядь, і расісты, але, ну, так адбылося, што вашыя целы самыя лепшыя, чым нашыя белыя. Таму мы толькі чорных, блядь, збіраем. Гэта зноў ж такі чорны супрэматызм, то бок... Да, вось я да гэтага... Так. То бок я лічу, моя пазіцыя заключаецца ў тым, што гэта не проста павестачка СЖВ. Акурат не, гэта фільмы анты-СЖВ, але яны нам як бы таксама не толькі павінны падабацца. Black Lives Supremacy. Так. Ну да, калі вось там ёсць вось гэта сцэна ў вадзе, і ён, блядь, для чагось яму гэта кажа, да. Там увогуле, разумееш, там же рэлігійнае значэнне гэта ўсё мае. Там яны танцуюць, пастаянна спяваюць, без аніякай прычыны. І гэты блюзавец, які грае на банджы, ці гэтая хуйня называецца, ён успрымаецца імі як рэлігійнага значэння фігура, таму што там па нейкай легендзе
нібыта праз пераўтварэнне яго ў вампіра можна, не ведаю, прынесці вось у наш свет нейкія патаемныя цёмныя сілы, таму што яны звязаны нейкім містычным чынам праз музыку. Вось так. Гэта з самага пачатку фільма нават тлумачыцца, што людзі з музыкальным талентам яны прывабліваюць да сябе гэтыя самыя цёмныя сілы. Яны там былі дзеля яго. Там не проста яны хацелі сажраць усіх, яны хацелі усіх, конечно, сажраць таксама, але і вось гэтага канкрэтнага чорнаскурага маслёнка. Ну давай, я дадай что-нибудь. Да я хочу сказать, что, блядь, вы... Да не, помолчи яшчэ. Вы глядели Крыда? Вы глядели Крыда? Я Крыда глядел. Человек, який, блядь, знял Крыда, ну, я, конечно, разумею, хочется там глубокие все думки, но я 100%, блядь, я вось готовы руку дать на осечение, что там не было ни про яких, блядь, злых там леваков, коммунистов, СЖВ, просто чал захотел показать, як ось негров пригнетать, и як они ось у оточной крепости стоять там. Ну, окей, але гэта просто іншы фільм. Вось конкретно супраць маёй інтэрпрэтацыі, што ты маеш наконт Sinners. Ну, я кажу про то, что, ну, в принципе, правый кут про это уже выказался, что на такое можно все, что завгодно натягивать, и вось мою про змагання. Гляди, гэта было бы сапраўды так, калі, сука, не было гэтай, блядь, сцены ў вадзе. Калі он яму пачынае про пакрыжаную гэту всю хуйню, ты можешь яго забіць прямо здесь на месца, нахуй ты перад ім апраўдвайся. А апраўдваецца ён таму што гэта рэжысёр укладвае яму гэтыя словы, і, ну, да, тут гэта вось аргумент, які... Ну, мне этого просто недостатково. Блядь, каб яго крыць, але мне, ну, типа, навошта гэта рабіць? Гэта я пагаджаюся з інтэрпрэтацыяй Маргінеза. Лайк, подписаться, хуй ведае. Вось. Што яшчэ можна сказаць наконт фільму? Штосьці я хацеў. Гэта вось акурат той самы фільм, дзе быў картавы перакладчык, блядь, беларускі. Прычым... А я не заўважыў. Там гэты нігер, які грае на губной гармошцы, ён агучаны картавым чуваком. Але што мяне ўвогуле выбіла, блядь, з калеі, гэта тое, што там ёсць моманты, у якіх альбо фразы падвойваюцца, просто хтосьці не адсачыў, што там трэба было выразаць кавалак. Альбо ёсць фрагменты, якія па-ангельску, якія не былі перакладзены чамусьці. Што? Так, там былі такія моманты. Мы один пераклад глядзелі? Я глядзеў той пераклад, які на сайце, які пачынаецца на H, канчаецца на K. К-А, дакладней. Я думаю, мы адзін і той же глядзелі. І там былі моманты, калі пераклад ішоў па піздзе. А, дарэчы, гэта акурат фільм, ён амаль што мюзікл, і там гукавае суправаджэнне карціны, яно грае істотную ролю. Фактычна фільм ён прысвечаны культуры блюзу і, ў прынцыпе, культуры чорнаскурых у Амерыцы, таму што, ну, нават не ў Амерыцы, таму што там ёсць сцэна такая сюррэалістычная, калі у танцы змешваюцца не толькі там блюзавыя элементы, але элементы з будучыні, там пачынаюць нігеры на басусе граць, рэперы узнікаюць, гэта ўсё там у адным потоку, і у тым ліку такія старажытнейшыя традыцыі іхнія музыкальныя з танцамі, якія ўзнікалі яшчэ у перыяд іхняга быцця на афрыканскім кантыненце. Рэп ты маеш на увазе? Ну, там гэта быў яшчэ не рэп, але рэп таксама там пераплетаецца. База. Ну, ў прынцыпе, гэта ўсё, што я хацеў сказаць наконт фільму, мая галоўная тэорыя. Мне фільм спадабаўся, нягледзячы на тое, да, это не тэорыя, блядь, яно, сука, сапраўды так і ёсць.
Ну, Да это все хуйня, да вы, блядь, натягиваете уже сову на голос, ну уже. не, просто добра, пераглядзі блядь, фільм. нацягваем саву. А, добра, як ты перакрыеш, блядь, нахуя гэтая сцэна ў вадзе з ягонымі ахуительнымі гісторыямі пра злых каланізатараў? Просто адпавядзі, навошта гэта Не, ў так, фільме, блядь, навошта так гэта это кажа, цалкам, з логікі вось гэтага вампіра, навошта ён, блядь, яму гэта тлумачыць, вось распавядзі, і тады вярнемся зноў да таго, што гэта нацягванне кагосьці на штосьці. Цалкам кладецца вось гэтай банальны, блядь, прымітыўнейший пасыл, што вось ёсць прыгнечаныя народы, націўныя так званыя, якія вось карэнныя, і да іх прыязджаюць всякие ты, блядь, суки колонизаторы эти, блядь, звычайно Ну, белоскурые, и начинают, блядь, сука, хуйней там заниматься, блядь, их культуру знищать, там рабами робить, всяких гадости. Ось, еще прикрывается этим христианством часом. Разумеется, это цалкам можна Так. і сюди знову ж натягнути ту ж саму повестку. Гэта акурат укладаецца ў маю канцэпцыю, таму што... Я таксама не зразумеў, для чаго ты гэта дадаеш. Таму што, глядзі, што чорныя ў гэтым фільме, што вампіры, яны лічаць белых прыгнятальнікамі, просто ў іх рознае вырашэнне праблемаў. Вампіры, яны хочуць усіх зрабіць аднолькавымі, мёртвымі уебанамі, блядь, colorblind. А чорныя, вось рэцэпт чорных, ён заключаецца ў канцоўцы фільму, дзе мужик просто дастае, блядь, зброю і пачынае хуярыць куклус-кланаўцаў. Ну, ось, то перамагае Black Supremacy. А вампіры смокчуць хуяку, таму што яны, блядь, левакі і коршчы ёбаныя. Блядь, так яны могуць быць і, блядь, тут зноў жа, што такое левак? Блядь, калі мы пра камунізм кажам, калі мы пра камунізм кажам. Канкрэтна ў дачыненні пытання этнічнасці. Так, бля, Ярослав, я табе ўжо, што все упираецца, блядь, у гэтую сцэну. Ну, можа там яшчэ штось ёсць, я ўжо не прыгадаю, но гэта сапраўды для мяне гэта ўсё нормальны, блядь, адказ. Калі ты зараз скажаш, што нет, блядь, гэтая сцэна ёсць нейкае іншае тлумачэнне, мы можам павярнуцца зноў, но ты пакуль не даеш, блядь, адказ, нахуя ён пачаў гэта тлумачыць не з пазіцыі таго, што гэты рэжысёр укладвае яму словы, каб свой месседж дадаць, што левакі не крута, чорнаскурыя крута. Глядзі, вось вы на пазіцыі, вось зараз уже вы, скажем, прыйшлі да кампрамісу, што тут ёсць нейкі ахуенна глыбокі сэнс супраць СЖВ левакоў. Ён не толькі ахуенна глыбокі, ён на паверхні насамрэч. Я лічу, што тут абсалютна, ось у ўсіх его фільмах, і тут таксама, абсалютна прымітыўнейшы пасыл пра то, што бедных, блядь, ну, не толькі, скажем, неграў, но бедных вось гэтай прынечанай групы, блядь, прыгнетаюць, і это вось херова, і давайте не будем прыгнетаць. Все. І вось якраз гэтая сцэна пра каланізатараў ад слова кал, яна абсалютна гэта пацверджвае, што вось ёсць нігры, да якіх прыехалі белыя каланізатары, ёсць індзейцы, да якіх прыехалі белыя каланізатары, яны таксама ж белыя, в прынцыпе, ну, індзейцы. І таксама іх напіндзілі. Я згубіўся ў твоей інтэрпрэтацыі ўжо, шчыра кажучы. Не, так чым згубленасць, давайте я вам патлумачу. Ну, згубленасць у тым, што я не разумею, чым тое, што ты кажаш, тыя прыклады, якія ты прыводзіш, аправяргаюць маю канцэпцыю датычна гэтага фільму, маю тэорыю. То бок так, левакі... Гэта, разумееш, СЖВ, яно можа не падабацца не толькі правым, яно можа таксама не падабацца гэтым самым прыгнешаным групам, таму што яны лічаць СЖВ недастаткова радыкальнымі. А радыкальны спосаб ён нам паказаны ў фільме. Узяць, блядь, расхуярыць усіх куклус-кланаўцаў. Пакуль вампіры займаюцца проста тым, што знішчаюць і чорных, і белых, з'яўляючыся левакамі, colorblind. Не. Чакай, яшчэ раз. Яшчэ раз што? Не, я просто... Я лічу, канвертацыя ідзе. Давай, так. Не, просто вы паўтарылі тое ж самае, я ніяк не зразумеў, як вы з гэтага робіце высновы, што это вось супраць СЖВ карціна. Ну вось, па-твойму, colorblind тэма, гэта левацкая тэма ці не? А? Чаму яны colorblind? Таму што ў іх радох ёсць і белыя, і чорныя, ім похуй.
Не, так, ну, это про Google, давай я додам, што гэта старая левацкая тэма. Зараз колер у сучасных левакоў колер мае значэнне, просто яны плюс на мінус памянялі. Ну, у гэтым фільме гэта не так выглядае. Да, ну, як бы, ну, так. Няма сэнсу я просто да таго, што Color Blind гэта старая принадлежнасць увогуле ніяк не вызначае ідэалогію. Зараз ніякіх, блядь, Color Blind'аў. Расовая принадлежнасць ввогуле ніяк не вызначае ідэалагічную. Это, блядь, про салёныя гарачыя. Я это ввогуле нічого не доказываю. Не, пытанне не ў гэтым. Ты калі лічыш, што... Ты калі black супрэмасіст, ты лічыш, што чорныя лепей за белых. Калі ты белы супрэмасіст, ты лічыш, што белыя лепей за чорных. А калі ты левак, табе похуй, ты белы ці чорны, для цябе ўсе аднолькавыя. Бля, не, ну, слухай, ну это вельмі, скажем так, прымітыўнае стаўленне. Кансерватар, ён правы ці левы? Якія ў нас крытэрыі права-лева? Не, давайте не губляцца ў крытэрыях права-лева. Тэма пра Color Blind гэта тыпова левая павестка. Глядзі, калі чалавек, напрыклад, індывідуаліст, ён правак ці левак? Неважно. Ну, ты разумееш, што крытэрыі права-лева яны... увогуле размова. Не, так я просто не разумею, што... Зноў ж такі, я падкрэслю, секундачку, што ў фільме калектыўны вось гэты розум, блядь, ён трошкі намякае зноў ж такі на тое, што гэта нейкая камуністычная хуйня левацкая. Ну, намекаць, ведаеш, тут можна... Я кажу, я про капіталізм вось убачыў сэнс, што это выказванне супраць капіталізму, про тое, што транснацыянальныя кампаніі, вось гэты правакі, всякие лібертарыянцы знішаюць ідэнтычнасці людзей, намагаючыся всіх змешаць да аднаго. Да, стандартного споживания. Так, просто тут губляется этничная компонента, мне здаецца. Так там немає про этничную компоненту абсолютно ніхуя. Ось ні слова. Здрасте, блядь. Фильм про чорний бар, і у конці нахуй хуярить куклу. Я ще раз скажу. Там яны абсолютно, им просто похуй. Еще раз, им просто похуй. Это так само. Кому? Вампирам так, вампирам похуй. Чорным ніхуя не похуй. Яны спецыяльна клуб ствараюць, каб туды маглі прыходзіць толькі выключна чорныя. А белые, яны хочуць іх захуярыць, таму яны раніцай прыязджаюць, каб усіх ніхераў захуярыць, блядь. Ярик, дадай, што там белые ў гэтым клубе ўсё роўна былі. Одна была белая, якой ёсць карані чорная, то бок не лічыцца. Дарэчы, я хочу трошки звярнуць, таму што гэта ўжо па коле просто ходзіць. Мне здаецца, я ўсё раз'ебаў 10 разоў, блядь, не хочу паўтарацца. Не, так абсолютно нема ніводнай прычыны, чаму лічыць, што это СЖВ. Я ўжо, блядь, 10 тысяч прычынаў даў. Я просто хотел... Ты сказал одну причину, что они Color Blind, и все. Да, блядь, это абсолютно ничего не так. Это галоўная тэма фільму. Але я нават не я яшчэ больш даў прычынаў. Яны чытаюць хрысціянскія малітвы, яны распавядаюць пра прыгнятальнікаў каланізатараў. Так, у іх калектыўны розум, яны забіваюць людзей, распавядаючы ім прыемныя усялякія ружовыя фантазіі, як гэта робяць левакі. Гэта значыць толькі то, то ён за чорных, вось менавіта аўтар, это я адразу пра гэта казаў. Ну так, але не за СЖВ. За чорных не значыць за СЖВ. Не, так а іншымі шляхамі ты з СЖВ не дамоешся ніяк. Якімі шляхамі? Ну, за СЖВ у фільме забіваюць нахуй таксама. Так, блядь, ты не прывёў ніводнай прычыны, яшчэ раз, чаму іх можна назваць СЖВ, толькі таму, што яны Color Blind. Так кансерватары таксама Color Blind. Я Color Blind. Блядь, Ярослав, я толькі што паўтарыў, што яшчэ, акрамя Color Blind, я прывёў у якасці аргументу. Про колониализм абсолютно, блядь, не про этничность и не про этот, блядь, не про расу. Это может быть кто угодно, может быть колонизатор. Антиколониальная повестка, яна ўся левацкая. Асабліва, калі мы размаўляем у кантэксце ЗША. Ну, допустим. Это не значит, что в этом менавіта фильме на, блядь, на СЖВ
спасылка. Это может быть спасылка еще раз про то, что черных пригнетали, тому колониализм это херово. Такая ж левацкая. Блядь, гэта кажа ірландец, нахуй, ёб твою мать. Ён не чорны сам. Какая розница, хто это каже? Это каже табе аўтар фільма, у якого всі фільмы, блядь, про неграў і про то, які яны ахуенны. Так, у тым ліку гэты фільм. Тым ліку гэты фільм, так. Так. Ён анты-СЖВ, ён про Black Supremacy. Black Supremacy Я- супярэчыць я- СЖВ, таму што СЖВ гэта пра тое, што мы ўсе аднолькавыя. Неважна, якога колеру твоя скура, галоўнае, які ты ўнутры. То бок, калі ты ўнутры вампір, блядь, то неважна, як ты выглядаеш, неважна, хто ты. Вось і ўсё. White Supremacy гэта пра тое, што, блядь, белыя гэта дохуя вышэйшая раса. Таксама не сумяшчаецца з СЖВ. Гэта Black Supremacy Тры 100%. канкрэтна у фільме тры канкрэтныя сілы, якія спрачаюцца паміж сабой, так бы мовіць, прадстаўляюць нам свае праекты рашэнняў этнічнага пытання, вось расавага пытання. Ёсць чорныя, якія за чорных, ёсць белыя, якія за белых. А ёсць левакі, якія хочуць проста ўсіх захуярыць і зрабіць адной нейкай аднолькавай масай. Гэта левакі. По великим рахунку тады это две просто группы. Это ось всякие расисты и это, як это назвать, мультикультуралисты. Тады так уже трэба звужаць. Ну так, але расісты яны просто ў розных кірунках. Змешваць іх я не бачу сэнсу. Ёсць белыя расісты, ёсць чорныя расісты. Обоє. Один хер. А то, что ты расисты, что ты расисты. В принципе, розныя полісіс. Блядь, то же самое. Одни за черных, другие за белых. Все одно. Гэта розныя полісіс. Не, гэта розныя полісіс. Яны выступаюць за тое ж самае, яны адсабляюць людзей. Яны не выступаюць за тое ж самае, таму што адны выступаюць за белых, іншыя за чорных. Блядь, так я еще раз скажу, идеологично это обоє-рабое, один у один. Яны по колеры скуры обособляют своих. Так, и за их змагаюць. Але полісіс у іх розныя. Идейно это обоє-рабое, это однохуйственно, это расисты. Вот все. Ну, это просто факт. Ну так, але ў іх розныя грунтаванні свайго расізму. Напрыклад, чорныя яны расісты, таму што вось іх прыгнятаюць. Белые яны расисты, потому что яны прыгнятаюць. Обґрунтаванне одно и то же по колеру скуры. Не, одно и то же. Яны могуць это фантазаваць рознымі методамі, але фактычна, калі мы ось да сухих фактаў вяртаемся, то одно и то же. Колер скуры и все. Астатняе это ширма. И тут фактычна ты хочаш мне сказаць, што у змаганні расістаў супраць мультикультуралістаў аўтар выступае за расізм. Ну, калі так, я жыве... Прычым за чорны расізм, так? Ну, нават... Не, я, в принципе, я адразу про это казаў, што это фільм просто чорного расіста, які паўсюль адстойвае свою чорную повесточку ва ўсіх фільмах. Ну, я вообще хотел дадаць, што ты агучыў ужо про гэта, про Black Supremacy. Ты ўжо агучыў, што пагаджаешся з тым, што аўтар стаіць на гэтых пазіцыях. Так, а зараз ты кажаш, што ну ты, блядь, ён расіст, ну, таким лікам, да, ён расіст, просто не ў бок белых. Глядзіце, я абсолютно не бачу ніводнай прычыны. Не, я рад, што вы таксама з гэтым згаджаецеся. Тут у нас уже ёсць аб чым размаўляць. Іншая справа наконт НЖВ. Тут, блядь, няма ніякага змагання за ЖВ. Ну, ніякага, блядь, ну не нацягнеш тут. Тут няма прычыны. Тое, што, блядь, колониализм, это, блядь, абсолютно про іншае. Это гарячае з салёным, яшчэ раз. Тое, што там эти мультикультуралісты, блядь, мультикультуралістам таксама можа быць хто заўгодна. Не обовязково это ЖВшник, может быть. Ну, левак. Это может быть, блядь, анкап ебучий. Ну, это может быть либертарианец, это может быть капиталист, это может быть консерватор. Это вельми широкое разумение. Это, ну, вельми спрошено и примитивно казать, что только, блядь, мультикультуралисты, всякие ЖВшники не звертаюць увагу на колер скуры. Да, блядь, людям агулам похую надзвычайно. Головне, каб, ну, чоловік був адекватний. Мне здаецца, тут просто вылазіць тое, што ты сам левачок, Ярослав. Не, так, глядзіце. Менавіта левакі... Левачок, ніжэй мне срок. Подставляй задніцу. Левакі, калі так мы глядзім на класічнае разуменне, менавіта левакі звяртаюць увагу
на вось гэтыя нацыянальнай прыналежнасці, сацыяльныя класы, на расавыя паказчыкі. Кансерватар, менавіта кансерватызм, класічна правая ідэя, яна індывідуалісткая. І это таксама з гэтага пункту гледжання мультикультуралізм, colorblind там і все такое. Не. Я, напрыклад, глядзіце, для мяне это не, скажем так, не апошняе пытанне. Паходжанне для мяне важна. Таму у меня тут левакі няма сэнсу записывать. Я ідэнтарыст, для ідэнтарыста паходжанне важна. Але я кажу, што для большасці людзей, тым ліку, скажем, не левацкіх, для рыначнікаў, для вось гэтых всех, пытанне колеру скуры, оно абсолютно пахуістычнае. Не, оно не пахуістычнае, оно просто не паліткарэктнае, таму мала хто пра гэта ў прынцыпе гаворыць. Літаральна, па ідэі, похуй. Галоўнае, каб ось там рынок працаваў, і гэтак далей, гэтак далей. А тут, як бы, калі чалавек кваліфікаваны, калі чалавек адукаваны дастаткова, то все, ён, як бы, цалкам можа быць і лепей за белого на сваім месцы. Ну, ёсць такая рэч, як статыстыка, якая, на жаль, руйнуе ўсе гэтыя вільготныя фантазіі наконт таго, што все залежыць ад канкрэтнага чалавека, мы ўсе індывідуалісты. Ну, просто ёсць статыстыка. Па статыстыцы група людзей, у тым ліку этнічныя, расавыя, яны адрозніваюцца. Нягледзячы на тое, што паасобку гэтыя адрозненні могуць не праяўляцца. Усё роўна, у нас ёсць статыстычныя даныя, якія паказваюць адрозненне. Ніхто не кажа, што яны не адрозніваюцца. Відавочна, ну, типа не толькі расы паміж сабой адрозніваюцца, просто людзі паміж сабой адрозніваюцца. І па поле, па палавой прыналежнасці все адрозніваюцца. Ясна там, што ёсць статыстычныя доказы таго, што людзі на адной тэрыторыі, скажем, больш схільныя умоўна, ну, там па IQ, па гэтых всех штуках. Але агулам гэта не паказвае, што калі чалавек чорны, умоўна, што ён там будзе горш, чым-ліба. То бок, як навуковец, ці як прафесіянал, ці як там спартовец, ці як інтэлектуал, ты не можаш гэта сказаць. Ты, як бы, калі ты умоўна працуеш, не ведаю, кампаніі, ці шукаеш сабе спецыяліста, ты глядзіш на яго прафесіянальнай компетэнцыі, все одно. Не, просто квоты, блядь, людзі ўводзяць, і всім насраць, блядь, на твае навыкі, на твае здольнасці. Ну, квоты гэта літаральна, калі квоты, у нас ёсць квоты нацыянальныя або гендерныя. Гэта просто... Так, менавіта. Ты сам сабе зараз супярэчыш, глядзі, квоты гэта якраз звяртанне ўвагі на расу. Гэта тое, чым займаюцца левакі. Гэта не проста звяртанне ўвагі на расу. Гэта звяртанне на тое, каб расавыя паказчыкі былі аднолькавыя, расавыя. Прадстаўнікі розных расаў былі прадстаўлены аднолькава. Менавіта, то бок яны звяртаюць увагу на расавае пытанне. Я ўжо агучыў гэта левацкая зброя 20-го стагоддзя. Не, пачакай, дай, я яшчэ не сказаў, на што хачу. Менавіта левакі ствараюць гэтай квоты, бо для іх важнае, істотнае, вось гэта гендернае пытанне, расавае пытанне, нармальны, адэкватны чалавек, вось той самы правачок, кансерватар, ён будзе ацэніць людзей па яго асабістых якасцях, па яго кампетэнцыі, па яго адукацыі, па яго прафесійных здольнасцях. Бо для яго не важна раса, вось гэта, блядь, сацыяльны статус, клас, вся гэта левацкая хуйня. Яму это не важна. Яму важна, каб чалавек быў карысным там, дзе ён патрэбны. Вот што важна. Індывідуальны падыход. Так з гэтага пункту гледжання ён colorblind. Яму похуй, хто будзе на этой пасадзе, галоўнае, каб ён быў кампетэнтны спецыяліст. І гэта абсалютна правая з гэтага пункту гледжання ідэя. А вось левакі, ім важна, вось, каб быў чорны менавіта, ці каб быў гей, ці там каб была жанчына, бо яны вось гэтай хуйнёй забіваюць галаву. Яны якраз таки не colorblind абсалютна. Левацтва это не пра colorblind. Зараз сучаснае не, а дагэтуль да. Яно заўсёды, блядь, было. Блядь, такім чынам
все вось гэты хіпі, блядь, Мартин Лютер Кинг, гэта все наши правыя слоны. Адмена сегрегацыі ў Злучаных Штатах, гэта все правыя слоны рабілі, таму што ў іх, блядь, пазіцыя была роўна такая ж самая. Сегрегацыі хочу адзначыць. Ім якраз таки важна было тым, хто змагалася за сегрегацыю, расавае пытанне. Таму ёпта яны і займаліся пытаннямі рас. Расавае пытанне ім было важна, таму што, блядь, сегрегацыя стаяла на расе. Яны адмову, блядь, ад сегрегацыі прасоўвалі праз тое, што трэба быць, блядь, colorblind, што няма розніцы, мы ўсе грамадзяне Злучаных Штатаў, ёбаны бобаны, блядь. Так я, блядь, толькі што табе казаў, што не-не-не, яны менавіта... Яны гэта рабілі не таму, што яны, блядь, правыя сланы. Я тебе казал, гэта 20-е стагоддзе, блядь, colorblind. Зараз все памянялася, цяпер просто плюс на мінус замянілася. Просто глядзіце, людзі, яны напэўна, калі яны здымаюць 20-м годзе фільм, яны, напэўна, сучасныя мовы разглядаюць. Пачакайце, людзі, яны ў прынцыпе па дэфолце не colorblind. Вядома, што, блядь, людзі, яны ў бальшыні мысляць стэрэатыпамі. Яны робяць сваю ўласную статыстыку, сыходзячы з уласнага досведу, яны ведаюць, што, блядь, калі ты ідзеш па вуліцы позна ноччу і бачыш, што насустрач табе ідзе нейкая банда чорных людзей, лепей, блядь, перайсці альбо на другі бок вуліцы, альбо абраць іншы маршрут. Так, блядь, мысляць усе. Пытанне не пра гэта, пытанне менавіта пра палітыку. Па вуліцы бачыш, блядь, банду чорнаскурых, маршрут перестроен. Людзі, якія прымаюць на працу людзей, нягледзячы на іхняе паходжанне, і такіх людзей проста няма. Калі што. Няма вось гэтых сферычных прадпрымальнікаў у вакууме, якія глядзяць выключна на твае кампетэнцыі. Менавіта таму людзі схільныя прымаць на працу сваіх сваякоў, людзей з сабой агульнага паходжання, таму што яны ведаюць, чаго ад іх чакаць. Таму што падчас працы ты не толькі выконваеш сваю функцыю як працаўнік, ты яшчэ стасуешся з калектывам. А калектыў твой, чым больш ён гамагенны, тым лепей, таму што ў цябе будзе менш канфліктаў паўставаць. Это нейкае беларускае абсолютно разважанне. Ну, ты, походу, не меў просто справы з міжнароднымі кампаніямі, дзе, блядь, няма ніякага гамінізму, блядь, нават блізка. Ну, таму што там квоты ёсць. Якія квоты, блядь, у прыватных кампаніях міжнародных сапраўды, кшталту Microsoft, кшталту Google, які, блядь, там гамагенны склад, ты, ну, як ты сабе это уяўляеш увогуле? Так яны міжнародныя. Ну, так, блядь, я пра што кажу табе. Ну, просто гэта не датычыць майго прыкладу. Ясна, што кампаніі беларускія, напрыклад, яны будуць браць сабе беларусаў умоўна, першую чаргу, бо проста па дакументах гэта зручна. Просто ў міжнароднай карпорацыі розныя людзі будуць розных людзей набіраць, але таксама блізкіх сабе. То бок індусы будуць набіраць індусаў, таму, блядь, мы бачым, што зараз паўсюль нахуй індусы працуюць. Китайцы будуць набіраць китайцы, белыя будуць набіраць белых, просто белых меншасць. Ну, это ты пра індывідуальных людзей кажаш, як людзі разважаюць, так, некаторыя, але гэта, ну, это не прафесійна. Некаторыя, блядь, а ўсе. Давайте гэту маленькую хвілінку. Это прыкмета не прафесіяналізму. Пачакай, Ярослав. Маргінес, хтосьці ў чаце штосьці піша пра вось гэтую вашу спрэчку? Ёсць нейкія, блядь... Ніхто ніхуя нічога не піша. Блядь, давайте нахуй у чаце піжово. Одно паведамленне вось пішуць. Я думаю, што Я думаў, што беларусіяна расіст ды антысемітыт, які падзяляе ідэі нацыянальнага сацыялізму, то бок левак. Ну, як бы так... Вось, добра, працягвайце спрэчку, я буду чытаць, блядь. Я буду чытаць, што людзі ў чаце пішуць пра вас. Мартин Кинг гэта правы. Ну, так. Так. Не, так, конечно, с пункту гледжання Маргінеза это охуенно правый чел, який супер ТЖВ был і за белый супремасизм. Абсолютно. Які вы знаете прыклады чорных правых арганізацый? Калі, блядь, мы не назовем прыклады чорных правых арганізацый, гэта не вызначае, што...
Не, что просто черные не могут быть, глядите, блядь, правыми. отчиняете сторонку на Википедии, называется Black Supremacy, там читаете, блядь, про ўсе гэтыя арганізацыі. Яны існуюць, як бы, яны нават цэлыя сабе Ну, маленечкія знаешь, гарадкі слухай, будуюць. чорныя пантэры, якія былі з Кінгам, да, Я не ведаю, я не шару просто за гэтую тэму, але можна ну, нагугліць. Мальком Ікс, які вось па часу іхніх всіх гэтых антысегрэгацыі. Так, вось Black Supremacy, якія арганізацыі? Вось просто Organization Show, African People's Socialist Party, Assatas Dazers, Ну, это не правые, блядь. Нет, абсолютно Black правильно. Liberators, Black Liberation Army, что-нибудь такое с правой назвы давайте знойдем. British Boys Black Pride. Panther, вось, это черные пантеры, нахуй. Ну, вот черные... Но черные пантеры, яны все равно были, блядь, на социализм... Ну-ка, давай я, блядь, этот пераверу. Ты гляди, а не то, как белая супремасі, гэта нейкая охуенная правацкая тэма. Там так само, калі ты адчыніш White Supremacy Organizations, я коментар... Чакай, ты не туды ідзеш, я коментар як прочитал. Якія вы знаете прыклады чорных правых арганізацый? Ну я конкретно ніхуя не ведаю, я гэта адразу сказал. Бля, я прослухал, кут отказал уже, проглядзіў вверх. Не, бля, яны цэлы час сраліся, а я тут гэта заняты был параллельно крыху. Давай, блядь, пошукаю, почитаю. Працягвайце сваю размову. Да не, чытай, там вось акурат я бачу гэтае паведамленне, магу зачытаць. Ну, этот... А ў чым прэтэнзія кута да фільму «Не глядзі ўверх», ці ён адмаўляе глобальнае пацяпленне? Да, хуя. Чым, блядь, прэтэнзія кута? Прэтэнзія, блядь, тым, што там аднабокава прадстаўлены рэспубліканцы як хворыя підарасы, якія адмаўляюць у існаванні праблемы. А тыя, блядь, нормальныя прагрэсіўныя чэлікі, такі кажуць, не-не-не, праблемы ёсць, вы просто яе замалчваеце. І ты, сука, не поверыш, что за проблема зараз існуе, блядь, у Злучаных Штатах, і ёсць два лагеры. Один лагер постоянно показывает, что ёсць проблема в Злучаных Штатах, а другі лагер кажа, блядь, не глядзі на яе. Гэта расізм, гэта... блядь, я уже подказал, что гэта за лагеря. І ў гэтым пляне гэта такое, блядь, ты толькі можаш... Можна толькі ўражваць ад таго, якія яны праклёныя вар'яты, што ў іх настолькі хапае нейкага, не гонару, блядь, як яно называецца, не зайзрасці, нахабныя, што яны настолькі, блядь, нахабныя, што могуць сваю, тое, што яны робяць, прыпісваць, блядь, сваім апанентам і рабіць выгляд, што гэта так і трэба, блядь. Блядь, похуй мне на глобальное потепление, там не в этом посыл, а посыл тем, что вот глядите, консерваторы, республиканцы, пидорасы, яны будут игнорировать проблему до апошняга, а мы-то, блядь, мы прогрессивные, светлые, мы одразу ведаем, блядь, нас просто яны не хочет слухать, тому будьте на правом кірунку истории. Будьте людьми. Я зараз охуею, коли мне, блядь, кто там запытал это, скажу, нихуя, блядь, там что не так было. Там, по-моему, я літаральна перший термін Трампа... третьего фільму так і атрымалася. Тут вось цябе яшчэ пытаюць далей. Можаш прачытаць. Чакай, я хочу высветліць про... кстати, не могу сам зазірнуць, калі ты можешь мне прачытаць, то прачытай, я пашоў... Могу прачытаць сам. Але перед гэтым я уже вышукал, черные пантеры в значительной степени были антикапиталистическая организация с сильным влиянием марксистской... але яны ўсё роўна расавыя рэалісты, прынамсі. То бок у кантэксце фільму «Сінерс». Мне прогало, што яны ўсё роўна прынамсі? Расавыя рэалісты. То бок, калі у нас один критерий, то бок яны стояли на позиции, что черные во всем лепей белых, блядь, им просто белые штаны серують. Гэта не расовый реализм. Расовый реализм гэта любые погляды, якія абазначаюць нейкія рысы у чорных, якія сапраўды лепей, чым у іншых расах.
но у іх, блядь, не гэтая пазіцыя. У іх пазіцыя, што яны ва ўсём лепей. Расавы рэалізм гэта ў прынцыпе любыя погляды датычныя прызнавання розніцы паміж расамі. Расіялізм так званы. Так. Бля, зараз Ну, читаю, у них была программа с 10 пунктов, и там прямо говорилось, мы хотим положить конец грабежу капиталистами нашего черного и угнетенного сообщества. Изначально формулировка была грабеж белыми, но ее изменили на капиталистами, чтобы подчеркнуть классовый, а не только расовый аспект угнетения. Ну гэта яны скурвіліся, разумееш, там. Яны камерцыяналізаваліся, прыйшлося змяняць формулёўкі. Гэта, як ведаеш, каб над табой чужой улады не было. Вось прыкладна такога фармату выказвання. Так, что там за этот... Паведамленне для цябе вось. А там толькі Зараз я прочитаю. Блядь, а там толькі про рэспубліканцаў было ці агулам пра ўсіх палітыкаў. Я просто не памятаю, ўжо давно глядзеў. Я таксама давно глядзеў, там літаральна высцёбвалася гэтат Трамп на пасту. Ну, Трамп, ён, блядь, не ад агульных палітыкаў. Ён з аднаго канкрэтнага гэтат бакі. Лагеру, Да, канцлагеру Зорачка. Так, пиво такое есть. Тэкс. Ну што, ёсць якія-небудзь яшчэ думкі наконт фільмаў, якія мы сёння абмяркоўвалі? 4 левака пераглядваюцца. Так, у тым ліку сярод гледачоў, мабыць, штосьці ёсць дадаць. Або можаце донат які-небудзь смачны даслаць. Таксама было б дарэчна, таму што сёння яшчэ донатаў не было увогуле. Таму што мы будзем паціхонечку ўжо скончваць нашу трансляцыю. Трошкі яшчэ пасядзім. Тебе трэба рысаваць, рыхтаваць адразу фільмы на наступны сінемаргінез, каб пад канец можна было агучыць прямо на... Нихуя не хочу рыхтаваць загадзя, ідзіце нахуй. Я, блядь, буду... Все роўна ніхто ніхуя не глядзіць. Зараз у чаце сядзяць людзі, пішуць, яны ж ніхуя не глядзелі нічога. Які сэнс? Да, но так будзеш не заўжды. Правильно? Калісьці ты нафарміш сабе аўдыторыю настолькі, што людзі пачнуць, дастатковая колькасць людзей пачне глядзець гэта ўсё ў запісы. І так яны змогуць адразу з'явіцца зацікаўленыя, што я буду вырашаць праблемы па меры іх паступлення. Правильно. Ну, то бок, такім чынам ніхуя рабіць не буду, гэта вызначае, блядь. Нахуя нешта рабіць, калі няма ў гэтым патрэбы. Вось это беларуская логіка нейкая, бля, крынжовая, саўковая. Абавязкова ў любой незразумелай сітуацыі, блядь, працуй нахуй, нават калі гэта сэнсу не мае і табе не аплачваецца. Не, трэба як мага менш працаваць на будучыню, гэта нармальная тэма. Вось саўковая логіка, гэта... Нармальная тэма, блядь, это крынжа. Планаванне для няўдачнікаў, лузераў. Я так лічу. Да, таким чынам маргінез сталкан супраць планавай эканомікі. Да. Ну так. Не заподозришь у лявацтва. Да, а вы ведаеце, што ўсе міжнародныя кампаніі, міжнародныя, все капіталістычныя кампаніі занимаюцца планаваннем. Бачыце, планавая эканоміка доказала сваю пераможнасць, таму прымі планавую. Я готовы прыняць план, так. Пытаюць, як ЖК ставіцца да Карла Маркса і камунізму? Непасрэдна, блядь. Хуй ведае. Наступнае пытанне, як ЖК ставіцца па Вене, блядь? Ахуенны контент. Непасрэдна. Пакуль, блядь, беларусіяна сидзеў, адмаўляў, блядь, я ўжо паставіўся. Всім чым было. Ну, бля, адмоўна, ну як яшчэ ставіцца? Навыдумваў, блядь, з Гегеля всякой ябланской хуйни и весь свет, блядь, отруцил нас.
я гэта публічна агучваў, просто не у Маргінеза, што літаральна ўвесь свет зараз знаходзіцца пад пагрозай не тэхналагічнай, пад тэхналагічнай пагрозай толькі, блядь, з-за таго, што ў нас адбылося, блядь, лявацтва на канцы 19-го стагоддзя. Што всю эліту, ўсіх нармальных людзей выхуячвалі, і цяпер у нас все перамяшаліся, вось гэтыя, так казаць, уявім сябе, все варны, у нас все варны, блядь, змяшаліся, шудры апынуліся не там, дзе ім самае месца, і поўны пиздец тварыцца, і гэта сапраўды можа наебнуць нам усю цывілізацыю. Так заводы ж пабудавалі зато. Заводы будавалі, блядь, і без гэтага, разумееш? Гэта тое самае, што, як левакі кажуць пра нацыяналізацыю, пра індустрыялізацыю, і гэта таксама, блядь, справа ў тым, што Савецкі Саюз не адзіная, блядь, краіна 20-го стагоддзя, якая праводзіла індустрыялізацыю. І ў нас ёсць прыклады іншых краін, якія праводзілі, блядь, індустрыялізацыю без гулагаў, без ахуіць, як гэты востраў, дзе людзі, блядь, завеслі людзей, дзе яны адзін аднаго жралі, блядь, пад праглядам гэтых. Грэнландія? Амерыканскі кантынент? Да. Блядь, забыл, нахуй, як гэта, блядь, ну был на пачатку Савецкага Саюза, блядь, павылавлівалі людзей з вуліцы, прывезлі, блядь, на востраў, на выспу ладзіць, блядь, быт. Ты пра Салоўкі ці што? Да, нет, іншы, блядь, ну штосьці такое, блядь, без галадамора, без всякай гэтай хуйні, все было, блядь, зроблена. І рабілася дагэтуль. Гэта тое самае, як, напрыклад, калі мне бальшавік казала, ты, блядь, бальшавікі адмянілі телесныя пакаранні. Я такой, блядь, ты прыкалвайся, нахуй, іх адмяніў цар яшчэ. Яны былі адменены ў 7-м годзе, і потым падчас сусветнай былі вернуты і ўсё роўна адменены. Но ўжо часовым урадам. То бок гэта, блядь, не бальшавікі. І так вось, так цэлы час, нахуй, всякую вось гэтую хуйню яны сябе, блядь, прыпісваюць, што было альбо зроблена без іх, і рабілася бы без іх, альбо зроблена было праз поўную пізду. Ну, напрыклад, там, калі ты пачынаеш разглядаць касмічную праграму Савецкага Саюза. Ёсць дасягненні ў касмічнай праграмы? Ну, відавочна, ёсць. А потым ты пачынаеш, блядь, разглядаць колькасць, ну, просто адкрываеш, блядь, колькасць непаспяховых запускаў ракет, колькасць памылак, тое праз, ну, лёс Каралёва, блядь, напрыклад, да, давайте знайдзем, так, ну, Злучаныя Штаты, капіталізм, гэта все, блядь, вельмі жудасная сістэма. Пакажыце мне, блядь, аналог ебанага Каралёва з Злучаных Штатах. Дзе, блядь, нейкія ФБР, блядь, адпіздзіла гэтага вучонага, і потым гэта прывяло да таго, што ён загінуў, а сам ён распрацаваў ахуенную касмічную праграму ў Злучаных Штатах. Дзе гэта, блядь, все? Ніхуя гэтага няма. Все гэта крынж, блядь, ёбаны. Так, мне, дарэчы, прыклад з індустрыялізацыі з заводамі нагадаў іншы тэйк ужо ад пуціністаў наконт таго, што пры Пуціне ў Расіі інтэрнэт з'явіўся. Ну да. А гэта будзе, блядь, ну, калі вось зараз хтосьці пасмяяўся, гэта будзе праз Пуцін скончыцца, пройдзе час, і будуць, блядь, людзі, якія будуць казаць, вось, паглядзіце статыстыка, вось, блядь, сусветны інтэрнэт, а вось, блядь, які ахуенны інтэрнэт быў толькі ў Расіі. Да. Ну, типа, сярэдні ўзровень сусветнага інтэрнэту там хуткасць, блядь, як гэта казаць, якасць, цана і так далее. А ось расійскі, блядь, бачыце, блядь, гэта все, дзякуючы, блядь, Путіну, да. А вы тут, блядь, пиздите на ягоны. Вы там жылі, блядь, вы гэта ведалі? Ніхуя вы, блядь, не жылі, нічога вы не ведалі. Смеете, блядь, на нашага заснавальніка нешта выдагацца. Да, гэта ўсё будзе. Да яно ўжо ёсць, чакаць не. Не, ну зараз гэта больше як прыклад, просто, ну, я ж кажу, людзі не аддаюць сабе перавагі, што яно так і будзе, блядь, выглядаць. Што пройдзе час, скончыцца вся вось хуйня, што зараз, начнецца новая,
і будуть розповідати ахуїтельні історії. З того ж полю, блядь, ось колькі было зроблена мікропрацэсараў у Савецкім Саюзе? Ну, вось столькі-то. А колькі было мікропрацэсараў зроблена у Расійскай імперыі? Ніводнага. Вынікі рабіце самі. Ну так. Як беларусіяна ставіцца да Адольфа Гітлера ды нацыянальнага сацыялізму? Дык адмоўныя да таго і да таго. Ну, блядь, Адольф Гітлер пакрыўджаны на славян папуш, якого, блядь, все славяне там заміналі нахуй у Австрії асабліва, там звычайна чэхі былі гэтыя все. Хутчэй за ўсё, я думаю, выеблі яму ці сестру, ці маці его, так ён пакрыўджаны быў. Вось, то потым і вылілася в ігонай палітыцы. Ну і нацыянал-сацыялізм таксама ідэя, скажем, для асабліва адораных жыццём. Не, ну, слухайце, калі, скажем, прыхільнікі этой ідэі свядома ебалі, блядь, маштабах прамысловых твоё насельніцтва, ненавідзелі цябе як такого, то толькі, блядь, сапраўдны нацыянальны, блядь, куколд можа сёння з беларусаў прытрымлівацца этой ідэі. Ну, вось моя такая думка. Текс. Надо сказать, я коммунист. Типа, и я поважаю Сталина. Ну, блядь, ладно. Мы ведаем, Ярык. Нет, так это ясно. Про меня это ясно все. Ну, типа, ось, вы видите. А розница-то в чем? Что у этих лагерей, что у этих лагерей, что гэты ненавидели белорусов, что гэты, блядь, ненавидели белорусов. Ну, кому-то подобается, ну ладно. Вот тут, блядь, я не лекарь. Як ЖК ставіцца да Замоцкага? Непасрэдна. Я і ёсць Замоцкі. Вось, бачыце? Двойны агент. Дарэчы, а дзе ён, блядь? І он всё, знік? Ну, в сэнсе, знік, типа, прям, ці яго просто апошнія стрымы няма. Так я не той, каб запрашаю, ён жа не чалез канфы. Ён абяцаў, што ён будзе ствараць нейкі канал, але так ніхуя не зрабіў. То бы калі б яго канал хаця б быў, хаця б нейкі, блядь, на 2 падпісанты, то окей. А так-то, ну, просто гэта як падпісчыкаў у канфу закідваць і з імі пиздзець. Такое сабе. А так ён там піша, у Твиттер піша і ў Тэлезе. Не ведаю, чым праблема так рабіць. Типа, чым ты, з якіх меркаванняў ты сыходзіш, каб гэтага не рабіць? Ну, гэта балаган, гэта парушэнне субардынацыі. Гледачы перастаюць разумець сваё месца, думаюць, што яны знаходзяцца на адным з табой узроўні. Адпаведна пачынаюць наглець, высірацца, троліць, блядь. Я у рот ты ўсё ебаў. Адразу вспомніў пра Лакута, які, блядь, летні кожны божий дзень сядзіць з падпісчыкамі ў канфе. Балдзее. Ну, у правага кута просто на гэтым увесь уся дзейнасць засяроджана па сутнасці. Ну, я просто не бачу гэта як парушэнне субардынацыі, калі размаўляеш з... Ну, па-першае, там, блядь, не падпісчыкі, гэта просто чальцы чату. Я не бачу ніякай праблемы, просто для мяне парушэннем субардынацыі было, калі б я пачаў раздаваць модаркі, блядь, налево-направо, там, яшчэ штось, а калі чалавек, ну, в тваім выпадку, павінен спачатку цябе запытаць, ці можа ён, ты павінен яго заапрувіць, блядь, і кожны раз патрапіць на стрым, ён павінен цябе атрымоўваць дазваленне, дзе тут, блядь, парушэнне субардынацыі? Не, ну парушэнне заключаецца ў тым, што людзі вось прыходзяць на стрым і пытаюць, а хто, блядь, на стрыме? Я такі, ну, блядь, подписчик мой. Ну, охуенно, гэта просто адразу мінус статус. Ладно, блядь, гэта, я б зразумеў яшчэ, калі б гэта быў топавы донат. Чакай, Ярослав, а ты глядзіш гэтых стрымераў іншых кагосьці? Ну так. А гэта ёсць такое сярод стрымераў? Ці гэта просто... Я не сачу, можа яно сапраўды сярод стрымераў так распаўсюджана?
Не, ну, ставление. залежить, Ну, так, які это, стрімери, блядь, слухай. припись Маргинеза. Не, ну ёсць розныя стрімеры, глядзі, ну умоўна там нейкі убер-маргінал, ён ніколі, конечно, подписчикаў сваіх не клікаў. Ну давай, калі так, вось мы на размоўныя, пра размоўныя такія стрімеры кажам, калі это гульнявы Убер-маргінал гэта чалавек, які блядь, у яго быў уже гэты ахуенна вясёлы стрым з хворым, які, блядь, даказваў маргіналу пра суб'екты, што суб'ект гэта той, над кім робяць дзейны, а аб'ект гэта той, Так хто это ў дзейсні Дыскордзе, дзейны. ён просто закидваў лахоў нейкіх, і яны Нет, гэта нейкі псіхолог, ці хто ён там быў, блядь. І там справа тым, што ён просто напісаў яму на пошту. І маргінал пасля стрыму, ці потым, калі ён каментаваў гэта, адсылаючы да таго стрыму, казаў, што ну да, у мяне такая сістэма, што ну это старое вельмі ўсё. І ён казаў, ну да, у мяне такая сістэма, што любы можа мне напісаць на пошту, я прачытаю резюме і типа прыму вырашэнне дадаваць і не дадаваць. То бок гэта і падпіс... Ну, я просто все не глядзеў, ну, там і падпісант спакойна мог пісаць, калі ён быў бы цікавы, каб яго запрасіць. Писать это одно, писать это одно. Так гляди, я... Ну, и запрошенный, и был бы запрошенный. Правильно, писать один раз на стрим, я ж кажу, я его, власна кажучи, і клікаў на некалькі стрымоў. Ну, як клікаў. Просто ён пагаджаўся зайсці ў канфу. А регулярно просто з гледачамі стрыміць. Ну, гэта кринж. А, не, блядь, так я ж не про гэта. А про што? Не, я про тое, што калі гэтат не на регулярнай выснове, а типа раз у год кагосьці браць на гэтат, хто каму ёсць штосьці распавесціць і хто можа гэтат дадаць штосьці падчас стрыму, не бачу ніякай праблемы рабіць гэта. Ну калі ты я раз на год гэта зрабіў, так. Не, ты гэта зрабіў, блядь, і зараз сядзіш мандзіш нахуй, што это, блядь, не па субардынацыі. Ну так, калі я працягну гэта рабіць, гэта будзе парушэннем субардынацыі. Ну так вось, я што хачу, які сваімі развагамі падзяліцца. В прынцыпе, вось гульнявым фармаце, асабліва тых, хто вось стрымяць КС-ку там всякую, ці там не веду Циву, ці Warcraft, ці нешта такое. Яны такое бывае робяць, всякія стрымы сумесна з падписчикамі, каб актыў падняць і ўсё такое, але агулам як бы такія рэчы звычайна, ведаеш, на платнай аснове ладзяцца, бо навошта даваць бесплатна, асабліва калі ты ўжо расфорсіўся, калі можна як бы, ну, даць табе магчымасць трохі там хайпануць, ці ўсё такое за пэўную падзяку з твайго боку. Просто разумееце, нават часамі людзі, у якіх ёсць каналы, якія самі вядуць нейкія трансляцыі ці відосы здымаюць. А вот таких людей часамі запросіш, яны прыходзяць і пачынаюць просто руініць увесь стрым. Вось быў у мяне стрым з літоўскім легіёнам, да. Гэта просто абасрацца было. Просто настолькі нудная хуета выйшла. Я ж не магу просто сказаць, типу, не, хуйня нейка, давай ливай, блядь, иди в пизду, блядь. Долбоёб. Да нет, блядь, можешь. Быў онлайн 2 чалавека, калі ты прыйшоў, стало 0. Ну такое. А просто рандомы нейкія, не варыянт, сядзець, пиздзець. Не, я цалкам не супраць, калі гэта падпісант сапраўды нейкі, асабліва, ну, топовы донатор, актыўны чалавек, так, просто рандомы, нахуй яны патрэбныя. Просто нахуя мне гэта рабіць? Гэта не контент, таму што ўсім похуй на тое, што скажа нейкі рандом. І гэта не грошы. То бок, ну, цалкам 0 стымулу гэтым займацца. Грошы трэба рабіць просто з таго, што тебе абмежаваны час. У твайго стрыма абмежаваны час. І ты не можаш, а жадаючых, ну, уявім сябе просто, што там 1000, ці колькі там трэба, ну, 500 чалавек хочуць адразу далучыцца да стрыма, нешта, блядь, распавесці і дадаць. Ну, тады у цябе ніяк часу не хочуць. Як высветліць тады гэтую праблему? Вводзіш грашовы цэнз. І адразу все, хто хочуць, яны гэтат грошы здабудуць. Я не кажу, што трэба ісці зарабляць, ну, можна ж, як гэта казаць,
попросіць, каб за цябе, так казаць, данеслі і так далее. Варыянтаў да халеры. Як гэта можна было бы зрабіць, калі чалавек сапраўды лічыць, што яму трэба. Ну вось. Просто зараз Пишут Седых у выніку Заморский, маргінала что гэта донатор. маргінеза. Не, Заморский не топ-донатор, он просто донатор. Ясно, правакуют супраць того, каб зарабляць грошы. Да. То бок я цалкам не супраць Заморскага нават у канфе, калі б ён быў нейкім дзеячом тыпу. На регулярнай аснове я нават гатовы пускаць. То бок гэта не праблема з тым, што у нас там нейкія спрэчкі і так далей, пазіцыі розныя, мне паебаць. Просто, ну, хацелася б, каб для чалавека гэта таксама мела сэнс, пэўны піяр, скажам. Вось, напрыклад, у яго няма каналу, ён стварае новы. Я магу там яму сваіх гледачоў перакінуць. Нават тую невялікую колькасць, якую маю, а так-то нахуя. Вядома, калі мне прямо зусім няма чым заняцца на стрыме, я магу такое зладзіць. Але гэта ўжо зусім нейкі апошні варыянт. Экзотыка, да. Пішуць, быў такі Міраслаў, памятаеце? У Міраслава ёсць свой тэлеграм-канал, у яго ёсць свой бэкграунд. І ён там у ЧВД пасты пісаў, у прынцыпе, быў рэдактарам. Што? ЧВД? Не ЧВД, блядь, якой ЧВД нахуй? Моя краіна Беларусь, МКБ. МКБ, ёбана. Беспалшина. ЧВД там посты, блядь. Всім постам. Пішуць, ён быў абассаны ды выкінуты з ганьбой, дагэтуль не разумею, што здарылася. Ты пра Заморскага? Ён быў, канешне, абассаны, але выкінуты ён не быў. Ён просто нават не быў ніколі запушчаны. Вось мы зараз сядзім у канфе, ён не можа сюды зайсці, таму што, блядь... Канала нету. Что делать? Вось. Не пра Міраслава. Міраслава ніхто не выкідваў. Ён у канфе дагэтуль. Вось нават зараз не заходзіць. Узяць і зайсці сюды да нас. Можа, ён пра Ярослава? Я не просто Ярослава, абассан. блядь. Хто гэта ўвогуле такі? Вы ведаеце? О, блядь, нейкі лох. Імя, блядь, такое ублюдское. Ну, в прынцыпе, усе славы павінны смактаць. Славіцца. Асабліва ў краіне. Як госці ставяцца да Беспалова? Што ён за хврукт такі? Ну, у меня есть две, скажем так, версии. Первая версия. Он же зараз до бабриканцаў неяк пачаў подлизываться. У меня есть такая теория змовы, что ён чалавек Франыка Вечоркі, які залазіць у розныя структуры, якія патэнцыйна могуць стаць небяспечнымі для офіса, і там як бы збірае інфармацыю, і можа быць, але я, думаю, што не працуе на іх нейкі там раскол, ці развал, ці нешта такое. Каб гэтай канкурэнцыі не было. То бок спачатку, глядзіце, это был ПКК, потым это был, это было не арганізацыя, а Серога просто быў Ціхановскі, там 10, можа, яшчэ 10 быў. Цяпер бабрыканцы уже, як бы лагічна. Вось. І як бы ён не шыра, то бок там подлизывается, а просто это ёсць его задание. Ён такі як бы агентура франакаўская. А як бы другая версія, она больш простая, што ён такі, скажем, прыстасаванец, які там што зараз папулярна, то ён як сапраўдны такі як бы так журналіст, медыйшык, туды ён як бы і лезе. Вось, абы хайпануць толькі. Як бы что я еще могу сказать? Так-то. И он, я так разумею, з анархістамі там быў цісаўся.
зараз, якихось ён поглядаў таксама мне незразумела. Ён з аднаго боку ось такая соя з яго цячэ, з іншого боку его там на канале былі і посцілі пра там змагароў нармальных, вось другой падчас другой сусветнай вайны, то бок нацыянальна яму як бы не чужое. То бок не ясна, такі это садавіна для мяне не самая зразумелая. Вось, але я кажу, дзве асноўныя версіі я выказаў. Не ведаю, хто гэта НН нейкі, похуй на яго. Я, ну, на всіх, хто, блядь, датычыцца нізкай ўсёй гэтай хвалі апазіцыі, бо яны ні на што, блядь, не ўплываюць і не вырашаюць. Насту базар я ведаю, таму што я маргінеза ведаю. Калі вось лезці ў залупу, а наконт Міраслава я ўзгадаў, што я на яго канале спрачаўся ў каментарах. Ну, не спрачаўся, просто вёў дыскусію наконт радасці блакіроўкі гэтат ВК, што КДБ заблакавала гэтат ВКонтакте. Так. Я пісаў, што ну гэта крынж, блядь, радавацца гэтай хуйне. І в канцы, блядь, мы там скончылася, што я яму задаў пытанне, ну, ён там падвеў пад нешта. Ой, блядь, добра, сука, зараз гэтат шукаем. Да. Мирослав, Блокничка, давай, прыходзь на дэбаты з правым кутом пра блокіроўку. Вось ён піша, типа, там, як было бы лепш адрэагаваць, ну, типа, блакировать ВКонтакте ці не. У Беларусі павінны існаваць ВКонтакте, я адказваю, ну, то бок беларусы не заслугоўваюць самастойна вырашаць, якія сродкі інфармацыі ім спажываць. Не бывае так, што мы за свабоду слова і за блакіроўкі. Альбо тады радуемся заблакаванаму Тутбай зеркала, наша і так далее. Ён на гэта адказвае. Я гэта не казаў. Больш я таксама хачу, каб беларусы самі выбіралі, што ім спажываць. Аднак ці гэта датычыцца да гэтай сітуацыі? Я яму пішу, а што значыць выраз павінна існаваць у кантакце? Гэта пытанне да гаспадара. На што я яму адказваю, напрыклад, не павінна, я гэта агнетявіць. І ўсё. Скипидар заму. Я просто тут пытанне пошли, блядь, про блокировку ВК. Я не хочу, блядь, это обмярковывать, это духанина яшчэ на полгодины. Давайте мы уже будем скончивать на сегодня, потому что я, блядь, реально не хочу. Пиши мессенджер Макс, потом, блядь, почнется. Так, уже и так сядем больше, чем трэба. Фільмы абмеркавалі, у прынцыпе, усе выказалі свае пазіцыі. На наступным маргінез штосьці таксама прыдумаем цікавае. Але будзе ён хуй ведае калі. Сачыце за навінамі ў тэлеграме, за анонсамі, далучайцеся да каналу ў Дыскордзе, подписывайтеся на YouTube, на Twitch, на Telegram, на Twitter можете подписаться, на Инсту. А на Patreon можете подписаться, там есть и платная, и бесплатная подписки. Вось. Со своими сённяшнімі гостьми я развітваюся. Дзякую, што завіталі. Дзякую, што запросил. І за дыскусію. Так, дзякуй. Ну. Вось, усім добранач. Давайте. Добранач. Давайте, всім до побачення. Вось. Ну а мы з вами побачымся на наступным тыдні ўжо. Калі гэта будзе. Хутчэй за ўсё чацвер, але магчыма і серада. У мяне ўвогуле канікулы просто пачынаюцца. Мне здаецца, гэта хутчэй будзе чацвер. Ось. Давайте тады ўсім да пабачэння. Прыемных сноў. Узяў за попу, пацалаваў у вусны кожнага, хто зараз на стрыме.